Перевіряю гук. Зараз хутенька праверым, ці ўсё ў парадку. Падаецца, павінна быць. Учора яшчэ правяраў. Добрыя раніцы, добры дзень. Вітаю ўсіх. Сёння пятніца, віншую нас пятніцай. А гэта пятнічны стрым. Мы гуляем у Middle Earth Shadow of War. Гэта другая частка серыі з двух гулін. Яна, у прынцыпе, зараз калі вы такія, о, блин, я не ведаю. Я не гуляў першую, нахрен гэта, я не ведаю гісторыі. Яна вам не патрэбна. Ну, я распавяду самыя галоўныя біты, і гульня, калі шчыра, другая частка не вельмі тлумачыць, што было ў першай частцы, просто прымае падзеі першай частцы, пры гэтым сюжэтна іх як бы не развівае, там у першай не так шмат сюжэту. Каб яго расказваць, першая частка была больш пра завязку, скажем так. То бок, ну, літаральна проста стварэнне персанажа і чаму так атрымалася. Але калі коратка, перад намі галоўны герой. Гэта ахоўнік сцяны, ахоўнік брамы з Мордара. Для тых, хто не ведае, што такое Мордар, гэта той, адкуль оркі і саўроны, там зло ўсё лезе. Ён абараняў гэтую браму, і там усё было спакойна. Мордар быў зялёнай квінтнелай тэрыторыяй. Вось. І тут раптоўна нападаюць войскі Саурона на гэтую браму, забіваюць ахоўнікаў і яго таксама. Таксама, як і яго жонку, якая там жа, ну, яго дзіцё, яго сын і яго жонка былі на гэтай браме. Ну, яны ўсё пад сем'ямі там жывуць і бароняць ужо стагоддзямі, там невядома колькі. Вось. У выніку яго забілі. Але не ўсё пайшло так, як планавалася. Ён перажыў сваю смерць. Дзякуючы духу старажытнага эльфа, які, як бачна на экране, ён вельмі падвойны такі. Дух старажытнага гэтага эльфа дапамагае галоўнаму герою, пры гэтым старажытны гэты эльф памятае не сам усё аб сабе, па-мойму, зараз я магу блытаць, але, па-мойму, там у яго з памяццю таксама трошкі парушэнні. У выніку яны разам спрабуюць неяк аб'яднацца, спрабуюць зразумець адзін аднаго, і першая частка літаральна хутчэй пра ўнутраны канфлікт іх і іх, скажем так, паразуменне, што адбываецца і як яны спалучаны з сусветам, і чаму яны ўвогуле такія вось звязаныя апынуліся. Вось. Тут пачынаецца, ну, там ідзе далей проста вось гэта канфлікт вырашаецца, і невялічкі канфлікт яшчэ з оркамі, пры гэтым не вырашаецца поўнасцю далёка, таму што армія Саурона ўсё яшчэ збіраецца, і гэта падзеі задоўга да фільмаў альбо кніг. Так. Карацей, будзем зараз гуляць, нас кінуць адразу ў самыя падзеі. Будем разбірацца па дарозе. Нам лор будуць накідываць, але не тое, каб шмат. У мяне ёсць 100% праходжанне Shadow of War. Я магу яго выдаліць? Яно 100%. Так. А я магу проста новае, не? Выдаліць? Я збіраюся выдаліць кампанію сваю на 100% выкананую. Так. Бла-бла-бла. Без праблем, гэта нельга адмяніць. Мінус. Так. Складанасць. У нас ёсць нармальная Немезіс, Грейвволкер і Брутал. Давайте паспрабуем з Немезіды. Паспрабуем з Немезіды. Гэта не самае складанае, але у пачатку ёсць трошкі дысбаланс у гульне. Пачатак, я скажу, як чалавек, які 100% мае ў гэтай гульне, пачатак на высокіх складанасцях не збалансаваны. У нас не ўсё адчынена, таму, можа быць, падчас гульні я буду час часу пераключацца на складанасць ніжэй. Калі нас поўнасцю пускаюць скроюць пралог, то далей уже становіцца прасцей. Пачынаем. Нам коротка распавядуць. Добра. I had a family once. A wife. This is beautiful. And a son. And I buried them along with everyone I even knew. What has happened to me? Вітаю, очкотере. Не зусім. Гэта хутчэй асасін. Assassin's Creed з перкамі і рэальнай сістэмай асасінства. Зараз я полностью покажу нам прихожника, я расскажу вам, что там было.
just moved to the Second Age. Sauron deceived you into making the rings. He tortured both you and your kin. Perhaps that pain was what nets us. I should have died with my family. I thought you wanted revenge. But there is only one way to close the circle. To defeat. А може бути трошки світліше зробимо, а то ніяк тому. Time has come for a new ring. Починається пролог. Гэта не той пролог, який я меў на увазі, там ён насамрэч пашыраны, там па складанню і ўсё. Зараз вернемся да гэтага. The world of men is ending. Stealth Action амаль на 50%. I have felt it. Я буду гуляць у яе як у Stealth Action па The магчымасці. fires of Mount Doom. A ranger and a wraith, bound together in death, craft the one thing that could challenge the Dark Lord. A ring of power. Power can blind those who seek it, and even the strongest bonds can be broken. The future I have seen cannot come to pass. Celebrimbor. Death calls to you again, Ranger. How do you answer? Talion, this is beautiful. Where did you find it? I still have a few friends left in Gondor. What's wrong, my love? The past is the past. Nothing can be changed. Довга катсцена, а мені прийдеться шмат Let's вам leave this тлумачити. business. We can go now. Not too late. We're already dead. The Wraith calls to you. I call to you. Wraith! Where are you? У прынцыпе, нам зараз коротенька для тых, хто... Што цікава, для тых, хто не гуляў першую частку, трошки заблытана. А, блин, усё яшчэ працягваецца. Давайте, няхай дабярэцца ўжо. Хто расказвае гісторыю, гэта спойлер. Мы не знаёмы з гэтым персанажам з першай частцы, але ён з'явіцца ў другой. Я не буду казаць, таму што спойлер. Celebrimbor. І, ў прынцыпе, можна пазнаёміся ў канцы пралога з гэтым аўтаркай. Talion. Talion. I will find you. Так, нагадваю, мы гуляем на высокай складанасці, і там яна не збалансаваная, я памятаю, што гэтая складанасць. У пачатку, калі што будзе занадта душна, то мы просто пераключымся на ніжэй, і потым, калі дабярэмся там, дзе мне разлучыць поўнасцю ўзроўні і мацаванне, то тады ўжо перайдзем у нармальны. Вось, давайте коротка сюжэт, так? Бо зараз мало ли нас запаляць. Так, у нас ні арміі, ні квестаў, нічога, ўсё заблакавана. Вітаю, Рведак, вітаю, Вячеславіч. У тебя есть догадка, пакуль патрымай пры сабе. Дык вось, расказваю падзеі, зноў жа, мы ўжо паглядзелі катсцэну, частку я распавёў у самым пачатку 10 хвілін назад, але дадаліся, народ яшчэ падключаецца, таму я хуценька распавяду галоўныя, як бы, падзеі першай часткі. Галоўны герой, Таліан,
Ён вартаўнік брамы, якая ну, чорнай брамай, карацей, брама, якая аддзяляе Мордар ад астатняга сусвета. Ну, калі коротка. То атрымліваецца. Ён вартаўнік быў у той час, калі оркаў там не было. Ну, як бы іх выгналі, Мордар, Саурон пераможаны, усё добра. І ён адзін з такіх вартаўнікоў, гэта па тыпу проста варта на мяжы і нічога такога там няма. Ну, усё спакойна. Вось. Але тут раптоўна з'яўляюцца слугі гэтай ну, не хаўруснікі, а карацей слугі проста Саурона, забіваюць яго сям'ю і ўсіх астатніх вартаўнікоў. І пры гэтым павінен быў ён памерці. Ён памёр, ну, наш герой мёртвы зараз, і ён бясконца як бы на мяжы паміж смерцю і жыццём. Але і у яго усяліўся дух. Дух старажытнага эльфа, які ў пачатку першай частцы невядома хто быў, зараз распавяду яго гісторыю паралельна, там што у нас два персанажы як бы галоўных у адным персанажы. Вось. І гэты эльф усяліўся ў яго старажытны, і да, як бы яго, ён сам не памятае, хто ён такі, і ён пакрыху, ён даў такім чынам, тое, што яны аб'ядналіся вось гэтай сувязю, яны такім чынам, ён можа гэты эльф бачыць, ну як бы існаваць у сусвеце жывых, але пры гэтым ён дадае нашаму Таліану магчымасць жыць, ну як бы паўмёртвым такім. Далей цікавая штука, што адбываецца. Яны удваіх спрабуюць, ну, зразумець, што адбываецца, пры гэтым, ну, мсціць оркам, яны абодва люта ненавідзяць оркаў, яны жадаюць проста іх перабіць як мага больш. І вось тут пакраху за першую частку мы даведваемся, што эльф гэта Келебрімбор, дык вось ён з'яўляецца стваральнікам усіх пярсцёнкаў улады, то бок як бы з-за яго пачалася ўся гісторыя, ён стварыў гэтыя пярсцёнкі, яго падмануў Саурон, і ён для яго зрабіў іх, і яны, ну як бы канец, ну я вам патлумачу уже сюжэт першай часткі. Гэта самае галоўнае, што там было, я самае грайна, самае важнае я патлумачыў, але першая частка крутая сваёй сістэмай, Немезіс, мы зараз да яе дабяремся, калі пакажу, а чаму ранейшая сістэма, мне вельмі падабаецца. Вось, другая частка у нас пачынаецца з таго, што яны прабраліся і пайшлі і зрабілі Келебрімбор, выкарыстоўваючы цела Таліана, змог стварыць наступны пярсцёнак улады, які павінен кантраляваць усіх, ну як бы ён стваральнік пярсцёнкаў, але ён пакінуў ва ўсіх пярсцёнках, ну скажем так, слабасць. Вось. Ён ведае, як зрабіць, ён не спецыяльна ж рабіў злобнае пярсёнак, так, супер магутнае. Ён рабіў іх для іншага мэты. Але калі ён ведае, што ён робіць, ён зараз спецыяльна зрабіў пярсёнак, які можа рэальна кантраляваць вельмі моцна. І гэты пярсёнак у пачатку катсцэне мы і зрабілі як бы. Гісторыя пачынаецца, што ў нашага галоўнага героя з'яўляецца гэты пярсёнак, але Келебрімбора ад яго адрываюць. Толькі дзякуючы пярсцёнку галоўны герой зараз жывы, ён без пярсёнка памрэ проста, калі яго зняць. Ось. І без Келебрімбора, альбо без Келебрімбора. Вось. І вось мы ў гэтым стане, мы зараз шукаем гэтага духа, таму што я так разумею, што Таліану не вельмі, ну, млосненька без Келебрімбора, яму дрэнненька. У серыяле Арандыр таксама быў эльфам недзе ў Мордары, бачу падабенства. А, ты пра расказчыка? Там расказчыца. Альбо ты пра Келебрімбора? Бо серыял я не глядзеў, я не магу табе падказаць, пра што гаворка. Ось, гэта гульня збольшага стэлс, але яна, ведаеце, яна як гэты самы. Опс, нас заўважылі. Так, ён заўважыў нас. Мне ў ідэале, ён мяне заўважыць, так? Заўважыць? Заўважыў. Сістэма бойцы, яна падобна на некаторых асасінаў, то бок тут у нас ёсць сістэма бойкі, у якой мы агрэсіўна гуляем. То бок, ну, змагаемся. Давайте святлей зробім, бо гэта каб зданейка. Там не бачна ні халеры. А мы ў цемры будзем вошкацца шмат. А, пра Таліана. Окей. Не, гэта не ён. Дакладна. Арандыр, пачакай, Арандыр. Арандыр гэта хто у серыяле? Ну, уже я не такі глыбокі талкініст, каб вам усё увесь лор патлумачыць. Тут вы мяне хутчэй патлумачыце некаторыя моманты. Ні халеры не бачна, я скажу вам. Патрэбна, каб я бачыў сімвал кінжала, трошкі хаця б бачыў, і вось толькі зараз я яго трошкі пачынаю бачыць. Трошкі яшчэ ярчэй. Вось так. Памяняем. Зараз будзе значна лепей. О, зусім іншая справа. Цёмнаскуры эльф. Але таксама выдуманы персанаж, якога няма ў Толкіна. Ага. Ну, Таліан таксама прыдуманы, як бы так, яно зусім сваё.
Але я скажу, потым гісторыя пераклікаецца і становіцца зразумела, ну яно хутчэй за ўсё, ну зразумела, гэта не ўсё не так, як зараз я, ага, вось так разбрацца, узгадваю клавішы. Яно ўсё не так, як планаваў Толкін, хутчэй за ўсё, так? Але ж яно потым пераклікаецца ў канцы, асабісці канцы гэтай частцы, яно вельмі пераклікаецца з падзеямі у Толкіна, і ты такі, блін, гэта вельмі неблага, гэта вельмі неблагая адаптацыя. Так, а бегаць як? Гуляй, як бегчы? А, вось, усё, мне ўсе клавішы трэба ўзгадаць. Ну, цішай, Келебримбар, мы да цябе прыйдзем. Нам не абавязкова нікога забіваць, таму што ўзроўні нам ўсё роўна не мацуюцца, там можам проста прапусціць усё зараз. Ну, нас навучаюць на забойства, окей. Вітаю, Хэпі Йода. У выніку, мы згубілі Келебримбара, мы чуем, дзе ён кажа, мы ідзем па яго, спрабуем з ім сустрэцца. І гэта пралог зусім. Ён, скажем так, ён робіць невялічкую завязку. Другая частка, калі першая, амаль, ну, былі толькі некалькі персанажаў важных для гісторыі, то тут у нам дадаюць іх больш трошкі, і гэта гульня трошкі больш сюжэтная, чым першая, і сістэма Немезіс таксама палепшаная. Так што тут, у прынцыпе, вельмі добры працяг. Я... Скажем так, калі вы жадаеце пагуляць у гэтую серыю, то я бы рэкамендаваў, ну, можна пачаць з першай, але вы згубіце, я вам літаральна патлумачыў вось тое, што пра асноўныя падзеі, я вам патлумачыў, у чым прыкалдаць. Там 4 орка, якія нас, хутчэй за ўсё, могуць забіць, дарэчы, ну, я гуляю на высокай складанасці, і пакуль што любыя оркі нам праблема. Давайте паспрабуем. Паспрабуем пазмагацца з імі напрамую, але гэта можа быць не самая добрая ідэя. Оу, колькі вас навергла. Мы можам змагацца цэлай арміяй, калі што. Гэта нармальна для гульні, будзем рэальна з арміяй змагацца. Але гульня вельмі падтрымлівае яшчэ і стэлс-праходжання. Таму мы будзем камбінаваць. Асабіста на высокай складанасці нам прыйдзецца гэта рабіць, таму што забіваць арміяй складана. Ну, я зараз добра спраўляю, даю рады, але ворагі вельмі проста, я так бачу. Таму што я бы меў праблему потым. Бачце, яны не паміраюць ні халера. Ну, мне патрэбна, блін, літаральна... Блін, я на контратаках спрабую выцягнуць гэта, але пакуль ідзе вельмі дрэнна. Яны проста не жадаюць паміраць. Я не магу дабіць іх на зямле, таму што іх занадта шмат. Таму задача ускладняецца. Яны раней ці пазней памруць, але гэта будзе складана. О, бачце, адзін памёр. Яшчэ і за храстам не адумадзе. Так, наколькі ведаю, гульня лічыцца зусім некананічнай. Ну, яна зусім не кананічна. Не, гэта 100%, як бы. Просто гэта неблагая адаптацыя, на мой погляд. Яна мне падабаецца тым, што я атрымаў сабе фэнтэзійных асасінаў пра асасінства. Ведаеце, вось там мне спадабалася. І я рэальна прымаю рашэнне, за кім я пайду і навошта. Ну, як бы, я сам сабе стаўлю мэту, каб разваліць армію оркаў. Гэта круто. Так, я і да серыялу нармальна стаўлюся, я спецыяльна доўга іду, каб пачытаць. Я і да серыялу нармальна стаўлюся, хоць і шмат хто яго хейціць, што нібыта ўсё не так, як у кнігах. Ну, ўсё не так, як у кнігах, я скажу шчыра. Таму не без розніцы, можна не напружвацца. Паўчкі? Вы ворагі, не? Я агулам не бачу праблему ў такіх адаптацыях. Так, я таксама вельмі спакойна стаўлюся да адаптацый амаль усяго. Мне вельмі не падабаецца, калі, ну, можа не тое неправільнае слово. Калі робіць іншы аўтар, то у мяне звычайна прэтэнзій няма. То бок калі, напрыклад, хтосьці вось быў аўтар нейкі пэўны, так, і ён напісаў кнігу, там першую, другую, трэцюю, напрыклад. І другая кніга ў яго слабая, альбо трэцяя слабая, альбо першая наадварот слабая, такое таксама хапае гэтага. Вось, проста звычайна після першай другую не пішуць. Дык вось. І атрымліваецца, калі гэта адзін аўтар, то я магу параўноўваць аўтараў, ну, як бы ў межах аўтара. А калі нехта робіць па, ну, свой фанфік, ну, па сваю фантазію накладвае, я такі, ну, гэта проста іншы чалавек робіць. Яно будзе іншае. Гэты твор будзе бессэнсоўны, які б чалавек іншы не зрабіў, гэты твор будзе бессэнсоўны, калі, ну, гэта робіць проста іншы чалавек. Таму што, ну, калі ён поўнасцю паўтарыць стыль аўтара арыгінальнага, яно ўсё роўна будзе не тое, разумееце? Гэта, наадварот, эфект злавешчай даліны толькі у мастацтве, разумееце? Яно, чалавек поўнасцю імітуе працу іншага чалавека, але гэта не ён. І вы адчуваеце, што гэта не ён. Вы ведаеце, што гэта не ён.
вам непрыемна, ну, нейкае ненармальнае адчуванне. Таму я, наадварот, я за адаптацыі. Гэта свая фантазія унутры чужой фантазіі развівае яе. Калі вам не падабаецца адаптацыя, вы можете ее просто выкінуць і ігнараваць. Вам нішто не забараняе. Вы можете не чытаць, і яна не кананічная, і ўсё добра, і ўсе шчаслівы. Каму падабаецца, таму падабаецца. Так, наколькі я ведаю, гульня лічыцца зусім не кананічнай, і некаторыя апантаныя лорам ставяцца вельмі крытычна да гульні, але мне асабіста падабаецца глядзець на іншыя трактоўкі лору, да і катсцэны тут просто немаверная. Гульняк ачмуранейшая. Для тых, хто не бачыў, у пачатку гульні я перад тым, як пачаць, тут толькі адное захаванне, тут няма магчымасці ствараць некалькі захаванняў, я выдаліў сваё 100% праходжанне гэтай гульні. 100% гэта значыць, што я зрабіў усё ў гэтай гульні. Ну, літаральна ўсе коллектиблсы, ўсё. Я атрымаў той Assassin's Creed, які я жадаў, праз вось другі Shadow of War, і першы быў вельмі неблагі, але сюжэту там малавата, і як бы шчыра сістэмай пагуляўся, і потым яна трошкі надакучлівая. Надакучвае. Тут яна пашырана, і ўжо дастаткова гэта. Я полностью з тобой згодны, Хэппі Юда. І Ярведак, я з вами, я вас падтрымліваю. Celebrimbo, what has been done to you? You've kept us waiting. Free him! Spider does not forfeit his prey, Ranger. Not unless a greater has set before it. Папярэджванне аб арахнафобіі. Папярэджванне контенту 18+. I called you here for a reason. Ладно, не 18+. You will Помолился. return him to me. Now. You are brave. For a man. But it is not your sword that will save him. How much are you willing to sacrifice? To suffer. I have given up everything. Not everything. Not yet. You want the ring? You would give me the ring for the wraith. And find myself beside him in your web. I am Shelob, and I deal only in truth. I wouldn't give it up either. Wait. Time now! Take your price. I'm impressed, Ranger. He must mean something to you. Go to your puppet before he dies. You have doomed us, Talia. Her power was vast before, and now you have given her mine. I poured my life force into that ring. Then we must take it back. The war you came to fight is not here. The ring is lost. So look to
to Minas Ithil and the Dark Lord's armies that surround it. Look to the Palantir. Sauron will not stop until all of Middle-earth is dominated. Palantir must be protected. Катсцена ўсё не канчаецца, калі скончыцца ўсё падлумачу на ўсе, ну, прашу на чат усё адкажу. I must know if Shelob's vision holds true. Ага, добра. Так, як толькі атрымаецца, я пастаўлю на паузу. Яшчэ паведамленне сабе выраблю. Першы акт, вось пра які я казаў, я сказаў, што пра пралог, насамрэч першы акт увесь, ён даволі залучаны, нам пакрыху адчыняюць механікі гульні, і тое не ўсе. Далёка не ўсё, у гульне да халеры механік. І вось ён даволі незбалансаваны, калі вы гуляеце на вельмі высокай складанасці. Першы акт. Таму мы зараз гуляем на высокай складанасці. Я, магчыма, яго зніжу. Таму што я ведаю, ну, я ўжо ведаю, і я не жадаю, каб вы проста глядзелі, як тут паміраю просто, ну, рэгулярна даволі. У фільме гэта ўжо Мінас Моргул. Так, то бок гэта падзеі яшчэ задоўга да... Ну, толькі калі падтрымліваецца Мордар, як бы вяртаецца да былой моцы. Зараз я распавяду, ну, адкажу на гэтыя самыя, на каментары. І ўсё, што ў катсцэне будзе. Катсцэна ўсё яшчэ не скончваецца. Palantir is our concern. We must seize it before it falls into Sauron's hands. With it, his armies will be unstoppable. The fate of the city matters not. I will not let them be slaughtered like my brothers at the Black Gate. We need to do something. Taking out the captain should buy the Gondorians some time. And they could lead us to the Palantir. We must find a worm and make him talk. Так, спецыяльна не скочым уніз. Мы, гэта будзе ў будучыні Мінас Моргул, вельмі прыгожы момант з ім у фільме, калі там зялёнае святло проста ў нябёсы херачыць. Ось, але ён пакуль Мінас Ithil, і гэта месца, праз якое Фродо і Сэм будуць праходзіць міма праз логава Шэлаб. Тая жанчына гэта Шэлаб, то бок расказчыца ў нашай гісторыі, якая на фоне ўсё тлумачыць, што адбываецца, гэта Шэлаб, гэта павучыха, якая ў фільме. Далей. Што у нас... Мы зноўку не агурок. Вітаю, Рэгана. Так, мы зноўку не агурок, нам не пашчасціла. Мы напалову дух, напалову чалавек, карацей, мёртвая істота, якая вярнулася з сусвета памёрлых і спрабуе адпомсціць за сваю сям'ю, за сваіх братоў, і увогуле паспрабаваць неяк дапамагчы людзям у гэтым сусвеце. Ну і адпомсціць. У асноўным помста, гэта галоўная тэма гульні. Якая асаблівасць ёсць у гульне, ці гэта нейкі Assassin's Creed пад матывы Толкіена? Гэта... Давайте так, я паспрабую патлумачыць. Гэта мікс. Гэта Assassin's Creed плюс Batman Arkham плюс свая асаблівая сістэма Nemesis, вельмі крутая сістэма, плюс менеджмент арміі, плюс яшчэ... Ну, я не ведаю, як гэта патлумачыць. Карацей, сістэму Nemesis трэба расказваць асабліва, так? Вось гэта ўсё. Гэта не проста асасін. Гэта вельмі комплексная гульня, у яе шмат механікі, як я ўжо сказаў. І нам іх за першы акт нават не ўсе пакажуць. Напрыклад, па-мойму, стварэнне арміі толькі ў другім акце, пасля Мінас Ithila і падзеі ў гэтым горадзе. Гэты горад надоўга. Ну, ён, па тыпу, мы хутчэй за ўсё ўвесь стрым будзем толькі гэты горад праходзіць. Ён падаецца, для тых, хто гуляў і даўно, вам можа падацца, што Мінас Ithil даволі кароткі момант у гульне. У параўнанні з астатнімі 80 гадзінамі ён рэальна маленькі, але насамрэч ён доўгі. Ну, асабіста на высокай складанасці тут можна даволі доўга калупацца. На Fantastic Dice адправляецца 100, я не ведаю, ўжо прагаварыў, не прагаварыў. Галдрэль вельмі змянілася за лета. Вельмі такая, ну так, павучыная вельмі Галдрэль. Так. Мы выглядаем лепш за Разеля. Так, літаральна, ну зараз мы за Разеля, карацей, будзем гуляць. Гэта самае, дух, які з намі.
Я паўтару, гэта я паўтараў некалькі разоў, але гэта вельмі важна для, ну, як бы людзей усё дадаецца. Мы гуляем за чалавека, які памёр на чорнай браме. Я зараз усім больш кароткую версію буду расказваць падзей асноўных. Мы гуляем за чалавека, які памёр ад напада хаўруснікаў Саурона у каля чорнай брамы. Мы ахоўнік чорнай брамы, але памёрлі мы некалькі, можа, гадоў 50 назад, я не ведаю, там пасля нашай смерці прайшло пэўная колькасць часу. Перад смерцю у нас усяліўся Келебрімбур, гэта старажытны эльф, які зрабіў пярсцёнкі ўлады. І ў канцы падзеі першай частцы ён зрабіў, мы разам, у пачатку гэтай гульні, як бы, мы зрабілі пярсцёнак улады, які па тыпу супер-мега пярсцёнак улады, супер некананічная халера, але зараз мы гэты пярсцёнак абмянялі на тое, каб зноў вярнуць нам духа гэтага Келебрімбара. Келебрімбар вельмі незадаволены, таму што мы ўсё прадзяўблі. Але ж паспрабуем вярнуць і пярсцёнак і выратаваць Мінас-Іціл, таму што Таліяна вельмі напужала атака оркаў на Мінас-Іціл. Яны спрабуюць скрасці палантір у Мінас-Ітіле. Палантір, хто не памятае, гэта сярэдзем'евы варыянт інтэрнэту, карацей. Вось такая справа, і карацей шарык такі. І вось гэты шарык мы спрабуем выратаваць і плюс спыніць оркаў наколькі можам. Мы абсалютна магутная істота. Вось гэтага хлопца мы захопім і будзем дапытаем яго. Мы можам кантраляваць гэтых самых. Мы можам літаральна кантраляваць оркаў, чытаць іх думкі, калі, ну, падключымся да іх. Вось, гэта мы вельмі жудасная пачвара, насамрэч, ну, вось наш галоўны герой. І зараз мы ад яго паспытаем даведацца. Сістэма Немезіс, вітаю. Мы паспрабуем даведацца нешта пра капітанаў оркаў. Так, ну, у нас няма выбару, патрэбна абраць капітана, які на каго нам паказалі. Вось адзін з капітанаў оркаў. Мы можам паспрабаваць яго забіць. Ён дзесьці на гэтай мапе, ва ўсім Мінас-Ітіле знаходзіцца гэты орк, і мы можам ад яго пазбавіцца. Такім чынам аслабіць ран, ну, як гэтых оркаў увогуле. Эльф і ягоны чалавек лох. Ну, прыкладна, скайп, вось, ён. Думкі оркаў пажраць бы. Ну, вось мы адзначаем сабе мэту. У нас праводзіць поўнасцю пра сістэму Немезіс па крыху па кавалку, таму што яна вялікая вельмі сама па сабе сістэма таксама. Калі вам яе расказваюць, яна, ну, яна вельмі складаная, вам заўсёды будуць распавядаць, ну, хто не апісвае гэтую гульню, яны звычайна апісваюць нюансы гэтай сістэмы, але гэта лепей пабачыць і паспрабаваць самому. То бок, дзякуючы гэтай сістэме мы маем адчынены сусвет, у якім мы можам забіваць ключавыя цэлі па нашаму жаданню, падлаўліваць іх на іх слабасцях і пазбаўляцца, аслабляць рангі, такім чынам дабіраючыся да іх босаў. І потым да босаў іх босаў, і такім чынам падрэзаць усю сістэму абароны нейкай крэпасці оркаў. Пакуль што у нас няма крэпасці, тут толькі атака оркаў на Мінас-Іціл, і таму, як бы, не супер складаная гэтая сістэма. Ну, як бы, нам пакрыху яе будуць дадаваць ускладненне. Там і орк праходзіць. Нам патрэбна знайсці сляды капітана, у прынцыпе, добра было б забрацца кудысьці і прайсці далей. Што тут? Оп! Можна атручваць ежу, можна вырашаць, вы вырашаеце праблемы так, як вам зручна. Калі жадаеце поўнасцю проста учыніць нешта па тыпу цэлую серыю забойстваў, да калі ласка, вы можете проста напрямую напасці на крэпасць у наглую і мячом сваім зарубаць усіх. Я гуляю на высокай складанасці, таму мне прыйдзецца паводзіць сябе асцярожна, таму што любая бойка гэта будзе сумна. Ну, нам будзе складана забіваць, таму гэта неэфектыўна. Лепей ваншоціць іх вось уціхую. Так. Побегли? Яны могуць орка там знайсці, падняць трывогу, дарэчы, мы там трупы пакінулі. Гэта не вельмі добра. Я даскачу? Я не ўпэўнены, што я даскачу. Скочам мы, дарэчы, абсалютна абсурдна, але у нас унутры старажытны эльф-дух, таму гэта можна і праігнараваць. Мне падаецца, там на вежы будзе орк. Давайте на вежу залезем. Там будзе ахоўнік? Не, няма ахоўніка. Добра. Знайсці сляды капітана. Оп. Вось тымі нам прыйдзецца хутчэй ўсё змагацца, я не ўпэўнены, што мы зможам абысці іх. Атрымаецца? Не, з маімі здольнасцямі не атрымаецца. Давайте пазмагаемся. Ну ўжо, гэта ўсяго 4 орка. У пачатку у нас няма сістэмы нават паляпшэння, у нас досвед не капае за перамогі, таму... Вітаю, Мармоль.
У нас няма ніякай сістэмы мацавання зараз, мы першы ўзровень, і ён не будзе падвышацца. Гэта тое, што я казаў, несправядлівы пачатак трошкі. Калі вы паспрабуеце на вельмі высокай складанасці пачаць гульню, вам будзе вельмі складана. Абсурдна складана, потым, калі ў гульні адчыняцца ўсе механікі, ўсё балансуецца нармальна. It was worth it to humiliate that. Гульня недаступная ў Беларусі. Халера. It's the Grey Walker. I thought he was dead. He is. Дарэчы, вось гэтай размовы, вы зараз бачылі сюжэтную, але оркі часта любяць паразмаўляць з вамі. Гэта ачмуральна. Так, нас навучаць зараз лукам карыстацца. Стрэлу у нас абмежавана. Так, добра, разабраліся. Мы можам змагацца ў адкрытую, але зноў жа, мы на высокай складанасці, я бы гэтага паспягаў. Потым будзе горш. The Palantir is a powerful artifact. If we were to possess it, We could turn the tide. Мусяць жа быць гэтыя перавагі, то зарацееш. Ну так, яно трошкі... Блін, а як я павінен? Што я шукаю? А, вось такія сляды. Разумеў. Но уже будем осторожными. Стрелы собрали. Абсолютно космичные нейкие. Карацей, мы будем осторожненько, але, зноў жа, полностью абысці мы гэтага не можем, і тут у некаторых месцах патрэбна, зноў жа, без мацавання мы не можем адысці і прадумаць сваю тактыку па-іншаму, а кожны раз, калі мы загінаем, тут у гэтай гульні няма сістэмы такога, як у Dark Souls, напрыклад. Што ты памёр і вярнуўся там і прыйшоў, пазмагаўся з імі зноў. Сусвет прасоўваецца наперад. Мы паміраем у сусвеце, і сусвет ідзе далей. Пакуль мы мёртвыя, праходзіць пэўны час, і оркі становяцца мацней, а ў асабістасці той орк, які нас забіў. Змяняецца расклад сусвету. І ў выніку мы можам, калі вы будзеце занадта шмат паміраць на высокай складанасці, на сярэдняй увогуле гэта, ну, нармальна, там лёгка вы валіце ўсіх. Але калі вы на высокіх складанасцях гуляеце, у асабістасці ў пачатку вы будзеце паміраць. А гэта робіць оркаў мацней. У выніку вы можете самага... Калі любы з гэтых оркаў мяне заб'е, ён стане афіцэрам у гэтаму момант. А я не жадаю, каб ён стаў мацней, разумееце? Я спрабую не паміраць. Гэта не ў маіх зацікаў... Ну, я не ў гэтым не зацікаўлены. Потым у другім аккаунце пагляджу, бо выглядае цікава. Яна крутая. І гэта той Assassin's Creed, які я жадаў. Ну... Я ад Assassin's Creed заўсёды ад усёй серыі жадаў сабе здольнасці, як бы... абіраць сабе цэлі, рэальна самому планаваць забойства. Разумееце? Як бы Хітман, серыя Хітман у гэтым цудоўна працуе. Але ну, тут канкрэтна у нас адчынены сусвет, у нас не адна нейкая цэль, у нас іх шмат, яны змяняюцца бясконца. Гэта ўсё само, ён адчуваецца жывым сусвет гэта. І мы можам усё прадзяўбаць, калі б не будзем неасцярожны. Графон такі не слабы. Калі яна выйшла, яна тармазіла паўсюль. яна вельмі патрабавальная, калі што. Вы не глядзіце, што яна ў мяне так прыгожанька ідзе. Я на сваім камп'ютары папярэднім вельмі зніжаў графіку. Ось, яна патрабавальная. Так, пераходзім у рэжым... Памятаеце у гэтым самым? Фрода патрапляў у сусвет духаў. Вось мы, карацей, можам так рабіць. Праз Келебрымбара. Бачыце, вось там, мы можам нават пабачыць, адзін з капітанаў паблізу знаходзіцца. Ну, тут нам спецыяльна яго падставілі, каб мы навучыліся. Але мы можам гэты самае шукаць. Так. Дык вось, мы знайшлі таго капітана, якога мы, ну, пра якога даведаліся ад аднаго з оркаў. У яго ёсць асаблівасці. Я магу? Вось, паглядзець. Глядзіце, у оркаў ёсць свае асаблівасці. Напрыклад, гэты у нас мае 4 абаронныя асаблівасці, то бок кожны орк, які згенераваны, ён мае сваё імя, свой узровень, свае асаблівасці нейкія, імунітэты, свае моцныя бакі, свае слабыя бакі. Бярэм самыя моцныя яго бакі. Ён неуязвімы для стрэлаў, то бок у яго з дальнабойных атак яго не забіць. Так? Яго нельга падпаліць, яго нельга атруціць і яго нельга забіць жывёламі. Ён яшчэ, яго клас камандзір, то бок ён будзе прызываць оркаў у сваю дапамогу. Ідэале мы павінны ціха яго забіць без, ну, як бы ён будзе, яго праблема, калі бойка будзе зацягнецца, так? У нас будуць праблемы з ім. Яго слабасці.
Яго стелс-атакі аглушаюць яго, то бок мы не заб'ем яго стелс-атакай, але аглушым. Плюс яшчэ Executions, асабістая атака, яна наносіць яму шмат пашкоджанняў, і яму шмат пашкоджанняў наносяць стелс-атакі. Ён ідэальная цэль для ціхага забойства. Нам ідэальна яго зараз ціха і забіць. Трэба толькі выгадаць момант, незаўважна падабрацца да яго і скарыстацца гэтымі слабасцямі яго. Ён там вышэй. Мы яго сабе ўжо адзначылі. Оркаў абыходзім зноў жа. Мацавання няма. Зараз, што б мы не рабілі, мы ўзровень сабе не падымем. Таму просто бяром і дабіраемся да яго. Рафен не ў 2 разы горш, а відакі сталі ў 2 разы даражэй. Так? Такое жыццё. Вось он там стаіць. Ідэальны варыянт прабрацца да таго будынка злева. Галоўна, каб ён нас не заўважыў. І тут ніхто не апынуўся. Ёсць? Ёсць хто-небудзь? Я проста не жадаю, каб нас заўважылі. Зноў жа, на высокай складанасці яны ўсе больш уважлівыя яшчэ. Трэба паасцярожней. На вежу нам забірацца, дарэчы, не абавязкова на самы верх. Давайте просто аблезем яе. У прынцыпе, мы можам і з вежы скокнуць, мне падаецца, так? Атрымаецца. Ой, стелс-кіл. Можна. Давайте. Оп. Гэта не заб'е яго, але толькі застанець. Даб'ем яго на зямлі. Жанчына, ты што? Ау. Мы яго не забілі, так? Дзякуй вялікі. Ачуняў. Мы знаёмімся з гэтым персанажам, і разумееце, гэта рандомна згенераваны орк. У яго ёсць свае нейкія фразачкі, ён будзе казаць. Гэтыя фразы не бясконцыя, вядома, калі вы доўга гуляць у гэтую гульню, вы іх усе пачуеце. Але ачмурэнна ж, у нашага безымяннага орка ёсць нейкае сюжэтнае абаснаванне. Оркі могуць потым... Ведаеце, сюжэтныя павароты тут не тады, калі вам галоўны сюжэт распавядае, але калі, напрыклад, мы забілі гэтага орка, а потым вызначыцца, што мы яго не забілі, і ён вернецца нечаканы момант і адпомсціць нам. Разумееце, вось такое тут бываюць павароты, тут да халеры такога. Гульня генеруе сітуацыі на аснове таго, што вы рабілі. Напрыклад, вы забілі орка, альбо не забілі, ён там ад вас збег. Ён не праснуўся па рангах, ён запомніў вас. Ён скажа іншую фразу, калі вы ў іншы раз з ім сустрэнецеся, і ён нагадае вам, як прайшла ваша папярэдняя сустрэча. Вось. Ачмураць? Блін, пацешку зрабіў. Там тая жанчына дапамагла, на сябе ўзяла оркаў. Большасць. А мы гэтага не дабілі. Амаль. Давайте дабіваць яго. Оп. Гатовы. Мінус 1 афіцер. Немезіс, ён такі. Забіраем за яго зброю. У нас ёсць гір і мацаванне. Карацей, мы можам сабе прадметы замяняць. Так, новы меч. Трошки лепей, чым у нас. Пакінем. Немезіда сістэма ачмурэнейшая. На моё меркаванне, ачмурэнная штука. Давайте зноў да яе пойдзем. Бачыце, мы забілі аднаго з оркаў. Там вось. Мы не ведаем астатніх оркаў, дзе яны знаходзяцца, але труп вось ляжыць. Я не магу зараз яго абраць. Не магу абраць, вось он. У выніку ёсць цэл набор капітанаў. Напрыклад, у іх адбываюцца свае падзеі. Зараз навёў на аднаго з такіх, і ў яго канфлікт зараз з іншым капітанам. Бачыце чырвоную лінію? Праз 3 хады, падзеі, скажем так, агульныя падзеі ў сусвеце, калі яны адбываюцца, у іх адбудзецца свая падзея, і яны там разборкі ўчыняць, напрыклад. Вось гэта будзе ўжо праз 1 ход зробіць разборкі з іншым капітанам. І ўсё гэта рухаецца само па сабе, мы удзельнічаем у гэтым часткова, а гэта ў нас ахоўнікі Гондара, вось гэта Мінаса Ціла. У нас пакуль мы каля крэпасці саюзнай, скажем так, таму як бы потым мы будзем асаждаць іншыя крэпасці і спрабаваць выбіць іх капітанаў. Паркур асасінаўскі. Так, гэта элемент 100% асасінаўскі. Бойкі як з Бэтмен Аркхем. Сістэма Немезіда наверх і, накручана. Плюс невялічкі менеджмент і, як гэта, трошкі РПГшнасці ў сэнсе таго, што мы можам там зброю сабе паляпшаць. Там діаблоід, карацей. Вось, такая лутавый. Лутер-шутер. Не, лутер-слэшер.
Якого году гульня? Мяне тут адцягваюць, я магла прапусціць. 2017, дзякую вялікі, бо я не ведаю якого года, я не памятаю. Дарэчы, гульня патрабуе мінімум 2 гігабайта відэакарткі, але графіка ўражвае. Яна, я ўжо казаў, ну, гульня патрабавальная. Будьце, калі вы глядзіце на тое, як я зараз гуляю, яно прыгожа для вас усё выглядае, будьце асцярожныя. Я гуляў у яе на выхадзе, я зніжаў графіку ў 0, і яна ўсё роўна час ад часу падтармажвала асабісце на асадах замкаў, таму што на асадах замкаў, што цікава, тут рэальна асада замкаў ідзе, якую вы плануеце, і потым вы карыстаецеся сильнымі, вы ставіце, ну, зараз, спойлеры могуць быць. Карацей, вы сваю армію падрыхтоўваеце для нападу, мацуеце сваю армію, і гэтай арміі вы высоўваецеся на гэтую крэпасць, і гэтая асада можа прайсці як удала, так і неудала. І потым вам час ад часу прыйдзецца гэтую крэпасць яшчэ і абараняць. Вось, але гэта другі акт, і гэта яшчэ далёка. У нас толькі самая завязка сюжэту ідзе. Why are you out here alone? My raiding party was trapped in the lower city overnight. How many of you were there? Not enough. Minas Ithil still stands. We're about to lose the middle city, Ranger. They'll be closing the gate if they haven't already. We need to get up there as fast as we can. I'll be right behind you. Wait. What is your name? Idril, Talia. don't fall behind, Talion. We've lost enough men today. Гэтае забойства, вось зараз яно выглядала вельмі такое пастаўленае, то бок, ну, яно і было, нам падставілі спецыяльна гэтага капітана, але потым вам прыйдзецца самастойна шукаць гэтых капітанаў, выследжваць іх, знаходзіць, дзе яны знаходзяцца, і яны могуць быць у гэты момант, калі вы да іх прыйшлі, яны проста неўдалы момант для вас знаходзяцца. Час ад часу вы, асабіста на высокай складанасці, вы будзеце проста такі, не, я прыйду па яго душу пазней, бо занадта складана можа быць. Ну, проста неўдалы момант. Пакуль нам, зноў жа, вучаць баявой сістэме, мы забіваем вельмі павольна за высокай складанасці. Зброю на слабаватай падмацавацца мы таксама не можам. Герой прадвызначаны, так, мы яго не можам ствараць. Таліон выключна сюжэтны герой яшчэ з першай часткі. Мы ніяк РПГшнага моманту ў сэнсе адыгрыша ніякага няма, можете забіць. На гэта яго нават блізка няма. Так, бяжым зноў за Ідрил. Ну, ўжо мы яшчэ і не можам паскорыцца неяк. У нас потым яшчэ будуць здольнасці па падвышэнню нашай хуткасці. І іншага. Мы потым будзем проста насіцца як пракляты. Гэта трэба бачыць. Зараз пакуль мы бегаем яшчэ з прыкладна з хуткасцю звычайнага чалавека. Опс. Я не памятаю, у гульне блок увогуле ёсць такая істота. Я не памятаю зусім. Па-мойму, не было нічога такого, толькі парырыванне. Калі і ёсць, то я не памятаю пра яго. Уворот можа ёсць. Вось, можна пераскокваць. Мабільнасць. Трэба актыўна карыстацца. Ухіленне, карацей, ёсць, усе ім трэба было карыстацца. Можна пераскокваць праз оркаў, знаходзіць сабе больш выгадную пазіцыю, каб вам не прыйшлося ад усіх адбівацца. Тут ворагі не чакаюць. Калі вы контратакуеце, альбо штосьці робіце, ворагі не вельмі чакаюць, яны вас могуць ударыць, пакуль вы любое дзеянне робіце. І, ну, гэта ўскладняе і дадае смакатулінкі ў гульню, бо калі вы паміраеце, гэты орк становіцца з звычайнага там агалаеда нейкага ёлупня самага нізкага, ён становіцца афіцэрам. Таму што, паглядзіце, ён забіў гэтага духа, які дастае ўжо Саурона апошніх гадоў 50. Не ведаю, колькі гадоў насамрэч прайшло з падзей першай частцы, і першая частка цягнецца на працягу там гадоў і гадоў. Пакуль Мордар адбудоўваецца Сауроном па новай, разварочваецца першая частка, другая частка разварочваецца, калі Саурон яшчэ больш узмацняецца і ўжо як бы кантралюе Мордар больш канкрэтна.
пакуль я паміраю, враг мацуецца, так, і таму ты не вельмі жадаеш паміраць. Не таму, што, о, блін, я памру, і потым мне прыйдзецца забіваць гэтага орка зноў. Не, ты памрэш ад гэтага орка, і ён стане мацней. Sealing the gate. І гэта можа парушыць твае планы на будучыню. Ну, ты можаш у выніку стварыць сабе складаную праблему, але зноў жа, я кажу пра высокія складанасці. На нізкіх складанасцях вы, у прынцыпе, перамагаеце цэлую армію оркаў без ніякіх праблемаў. А, блін, можна было забіць і па сюжэце проста бегчы, навошта я гэта раблю. Дарэчы, здароўя амаль няма. Бяжым усімі атрадамі да цэнтральнай часткі горада. Трэба сіламі Келебрімбара карыстацца часцей, там у яго лук ёсць. Орк, ты чаму з намі бежыш? Ён такі, блін, я з вамі, карацей, хлопцы. Ідрил, не збегай, у мяне тут зараз місія праваліцца. Ось галоўная брама. Quickly, under the gate. Закрывайте браму, нам нормально. What are you doing? I will be long. Go. Яму што сцены, што, нам увогуле пофіг. Мы, карцей, супергерой такі ў гэтым сусвеце. Так, атака войск Келебрімбара яшчэ адна. Духоўны гэты глефа. О, мне дапамагаюць. Што цікава, зараз у мяне, па-моему, такой здольнасці няма. Карацей, ну, здольнасцяў тут да халеры. Тут адчыняеш і адчыняеш, і яны вельмі дапамагаюць пэўным стылям гульні. Напрыклад, у бойцаў адкрытай, альбо скрытым атакам і вось іншаму. We've lost the middle city. We made them pay for every inch of ground, but they now hold it. Then our fate will be decided here. Our inner wall is our strongest. We have double their archer. We cannot match the orcs for their numbers or ferocity. Now, our people have held back Sauron's forces before. But some things were lost forever. Yes, of course they were. Go to the Great Hall. Secure the relics. My place is here. Make sure they are taken to Henathanum. Is that an order? You must understand. We must protect what is most precious At all costs. Yes. That is an order. Then I'll see it done. But I'll be back on the wall before their next assault. A ranger from the Black Gate. I thought you were all dead. You heard the truth. If you've come to fight for Minas Ithil, Ranger, report to Captain Baron. Not come to join your army, General, but for the Palantir and its safekeeping. Protect the city, and the Palantir will be safe. However, our raiding parties are targeting enemy captains in the lower city. You wish to spread terror in their ranks. Yes. It's about time they tasted fear. The men are assembled, General. Прыкладны расклад. Палантір, які знаходзіцца ў горадзе, нам не вельмі жадаюць, нам проста так у рукі не дадуць. Нам прапануюць абарані горад, і тады і палантір будзе ў парадку. Мы зараз прыяднаемся, будзем дапамагаць трошкі гондорцам забіваць афіцэраў і падараваць, скажем так, атаку оркаў. А тут недзе было сказана, якая гэта эпоха, другая ці трэцяя. Гэта падзеі
Слухай, я блытаю ў эпохах, я не настолькі глыбока ў лор памятаю гэта сам Middle Earth. Гэта падзеі дзесьці за, ну, не так доўга да падзеі фільма, ну, і кнігі. Ужо пасля Хоббіта, але... Так, пачакайце, так, пасля Хоббіта і перад Володаром Персцёнкаў. Ну, ось. Якая гэта эпоха? Скажыце мне. Нагадайце. Скіл-пойнты. Нарэшце. Вось нашае дрэва скіл-пойнтаў пры гэтым ёсць яшчэ асаблівасць. Вы як бы таланты сабе адчыняеце, напрыклад, нейкую. Я не магу сабе абраць. Блін, я абавязкова павінен ўзяць сабе хуткасць. Пры гэтым я не супраць. Няхай давайте носіцца будзем хутенька, бо у гэтай гульні бегаць прыйдзецца шмат. We need to secure the Palantir now. The city is weak and it will not hold for much longer. We cannot leave the Gondorians to their fate. Castamir is right. By protecting the city, we protect the Palantir. Look, The towers bear his mark. those were my towers once. Now Sauron's corruption spreads beyond the borders of Mordor. He mocks me, They give him sight. not without the Palantir. Без паланціра Саурон не можа бачыць, але ён ужо адзначае вежы, якія калісьці належалі Келебрімбару, як свае. І мы будзем спрабаваць як бы перахапіць зноў жа кантроль над горадам. Вышкі, карацей, вышкі, вы жадалі гэтага геймплею, так? Калі, ну, сюжэтнае тлумачэнне, гэта Келебрімбар у нас, гэта эльф, які зрабіў усе пярсцёнкі ўлады, ну, Саурон як бы прымусіў яго, ну, падмануў яго і прымусіў зрабіць гэтыя пярсцёнкі. Келебрімбар не да канца ведаў, навошта ён іх робіць. Так, Вока Саурона, гэта нас абавязковая місія, зноў жа, мы сюжэтнае выконваем, мы не можам зараз, мы не ў вольным свеце. Ось. Апдейт фотарэжыма. Цудоўна, не буду. Не, мне не патрэбна. We will dismantle his hold on Minas Ithil. We will shift the tide of war. Так. Нам падказкі наконт таго, каб дапытаць, але мы павінны асноўныя, гэта самае, місію пачаць. Бачыце, як мы пачалі скакаць з гэтай здольнасцю? Вышкі? Да лёгка, мы мгненна залазім. But we can turn Sauron's low craft against him. These towers can give us sight. We will purify them and make them ours. Ачысці мы атрымаем іх сабе пад кантроль. Келебрімбар жудасны чэл. Ён, карацей, яму пофіг на ўсё, яму пофіг на людзей, на праблемы людзей. Ён толькі пра перамогу. Так. Дзякуючы гэтай вышцы мы можам пашукаць асаблівыя месцы. Розныя, цікавыя. Вось там ёсць нейкая. This city is built on the ruins of my kingdom. Руіны яго каралеўства, то бок яно паверх пабудавана. І там ёсць нешта ўнізе. Still hidden Далёка ад Саурона. sight. То яшчэ мы побачым. Show you why we must retrieve my ring. І Тілдін я нават не памятаю, што гэта такое. Каменчыкі, наколькі памятаю. Ну, уже я гэта ўсё пазбіраў, мне літаральна у сам пачатку стрыма, хто бачыў, 100% захаванне выдаліў у гульне. Яно толькі адное можа быць у гульне адначасова, ну, захаванне маю на ўвазе. Я сваё папярэдняе выдаліў зараз. Так. Успаміны Шэлап. Добра. Далее абіраем сабе квест. Гарнізон? Што гэта? Гэта не самая прыемная частка гульні. Карацей, за тое, што мы гуляемся, мы можам сабе атрымліваць на Sid Meier's Civilization 4 адпраўляецца 9500. Дзякую вялікі. Я мог бы фалік захаваць. Ды халера з ім, калеша. Я не планую вяртацца ў... Ну, як бы, калі я буду вяртацца ў гэтую гульню, то не дзеля прагрэсу. Я зрабіў яе на 100%. Я прайшоў гульню. Адзінае, дзеля чаго я магу яе пагуляць, гэта, можа быць, я DLC-шкі не гуляў. Вось, але не той, каб быў зацікаўлены ў іх увесь гэты час, таму я сумняваюся, што я вярнуся да яе. Не, апошняя зараз гэта 7-я, якая вось выйшла. Толькі-толькі. 4-я даволі старая. Так.
яшчэ адна місія, гэта сюжэтная. Пакуль у нас няма падмацавання, то бок мы не можам мацавацца, нам няма сэнсу рабіць штосьці акрамя галоўных квестаў. Просто няма сэнсу. Давайте яе выконваць. I can show you how to conquer Mordor. As long as it keeps Gondor safe. Оп, приземліўся каля оркаў. Дарэчы, вось калі я іх буду просто забіваць, то мне ж досвіду не буду дадаваць, правильно? Чел з Гондора не ведае, што рабіць тут. По-моему, не халера мне гэта не дае. Мне патрэбна місіі, по-моему, выконваць, альбо нешта такое, альбо забіваць капітанаў, каб атрымліваць сабе пра падмацаванне. Да блин, не даў мне дабіць яго. Мне лепей нейкае хуткае здабіванне на зямлі зрабіць. Бачце, я тебе праткнуў уже 3 разы. Памры, чел. Нарэшце дабіў. Ты. Просто ад удару памёр. Ага. Вось там ёсць вораг 17-го ўзроўню, афіцэр. Яны вядуць гондарцаў? Вы охренели? А ну-ка. Зараз пойдем на миссию. Просто мне несправедливость гэта. Могу дапамагчы, пойду дапамагу. Ой, не тое. Эй. Не. На мне просто еще подказывают некие кнопки, я... Не тое. Не тое. Не памятаю, як паскарэнне. Во, пайшло паскарэнне. Мы, в принципе, не боимся никаких падений с любой вышыні. У нас все в порядку. Давай, першая цыва. Моя першая цыва была першая цыва. Літаральна самая першая. У якойсьці з цыв цывілізацыі, я не памятаю, з якой прыбралі будаўніцтва свайго замка. Я, дзеля гэтага замка увогуле ў цывілізацыю, у серыю цывілізацыі гуляў. Каб ты такі развіваешся, сабе замак будуеш. А чаму Рена хацеў гэта рабіць? Так, добра, ідем. Гэта місія сюжэтная. Зноў жа, з-за таго, што мы не можам падмацавацца, нешта вырашаць, у выніку мы як бы маем праблемку невялічкую. То есть, то бок, я магу прайсці некаторыя з гэтых квестах на высокай складанасці, такая боль просто праходзіць, я вам не магу перадаць нават. Таму што падмацавацца не можам, ніяк падрыхтавацца да місіі мы не можам, выбіць сабе лепш зброю мы таксама не можам, ну, карацей, мы закраслі ў гэтым стане. І пачатак ён можа быць складаненькі. Але зноў жа, я на высокай складанасці. Што з маім плашчом? Чаго ён прыліп? Бачце, ён павінен быць больш актыўны, не? Нешта дзіўнае з плашчом здарылася. Вось он уваход, які толькі духам можна адчыніць. Успаміны Келебрімбара. Даўным-даўно, шмат гадоў таму. In a bygone age, my army marched on Mordor. We buried our honored dead in barrows like this one. Our greatest warriors are preserved here, protected by powerful magic. And we use all our arts to bring the virtues of the elves with us as we marched. And you had the One Ring. Yes. And with it, I forged an army. I led the charge against Sauron.
Церебрымбар не такі просты. Не толькі кварсёнкі рабіў, а яшчэ і вёў атаку на гэта самае, на оркаў. Так, забівайце ворагаў, каб атрымаць рейс. Раз. А, гнеў, зразумеў. Добра, мяне навучыць новай здольнасці. Каб вы разумелі, ён стварыў армію з оркаў. Опс, я свайго ж орка забіў. Опс, мне падаецца, гэта быў зноў мой орк. Ну і ладно. Каму патрэбны гэтыя оркі, правильно? Не шкада. Against him. In my wrath, I was determined to punish him for his treachery. Нам яшчэ і пад усё гэта Церебрымбар распавядае, як у яго падзеі, як ён перамагаў Саурона раней у далёкім мінулым. Гэта, пачынаю, вось гэта канкрэтна, скажем так, моманты, яны абсалютна там не кананічныя, нават і блізка. Але месцамі гульня спрабуе быць у канон, ну, каб вы разумелі. То бок яна не... Яна як бы фанфік, але пры гэтым не поўны абсурд. Месцамі яна рэальна там, дзе магла бы забіць на канон, яна не забівае на яго, яна прытрымліваецца яго. Я выбачаюсь, не могу поглядеть. Зараз на Fantastic Dizzy 500. Чатку не могу читать. Бо бачите, якое месиво тут відбувається. А ось ярость. І що я можу робити? Оп. Калі я плашч мыў, ён 100% памыты, яго просто можа... Кандыцыянер можа не той. Можа трэба іншы кандыцыянер выкарыстоўваць для плашча. І вось тут яго Саурон і падмануў. The new ring. Our ring. Is not marred with his shadow. Навошта нам эльфікі? У нас шэлап, йо. It is perfect. Вы бачылі шэлап? Навошта нам эльфікі? Вы пра што? Павучыха. Смягол яшчэ не вылавіў кольцо з ракі. Ну, дарэчы, тэхнічна гэта падзея якраз такі ўжо, калі Голум тут... Голум ёсць у першай частцы. То бок гэта падзея, ну... А, ну, яны паміж Хоббітам і Уладаром. На Devil May Cry 5 адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі, Хэпі Йода. Мы выканалі ўсё. Таму мы атрымалі сабе яшчэ і скілпойнт на гэта. Скілпойнты нам зараз вельмі патрэбны. Так. The ring is lost for now, but we can still secure the Palantir. Давайте-ка нам персонаж і новыя здольнасці. Нам спатрэбіцца здольнасцяў базавых вельмі шмат, і зараз трэба вельмі асторожна абіраць іх. Вітаю, Района. Дарэчы, зараз мы... Ну, новы скілпойнт, добра. А, гэта сюды пойдзе? Ну, іншыя скіны. Ну, яны ў мяне адчынены ў вялікай колькасці. Таму што я ж прайшоў гульню. У мяне ёсць, можна розны выгляд гэтым самому паставіць нашаму герою. Гэта здзел фішак нават, па-мойму. І на некаторыя. Ну ладно, скін мы не будзем абіраць. Дарэчы, не па тым пытанне. А ты глядзеў трэйлер аніме Devil May Cry? Так. Колькі іх ужо выйшла? 3-4? Я не ўсе паглядзеў. Я ў любом выпадку буду глядзець, буду... Ну, пагляджу. Мне весела. Ось, мне падабаецца. Адзінае, я там не чакаў песні Limp Bizkit. Вось чаго там у адным з трэйлераў Limp Bizkit грае. Вось чаго я, нахрен не чакаў. Дарэчы, вось, я зараз Район з'явіўся ў чаце, нагадала мне. Што у нас з Disco Elysium? З Disco Elysium учора пераправерыў радкі, пераправерыў распакоўку, усё правільна. Гэта я, карацей, там мелкая моя памылка, я палічыў, што нешта ідзе не так, і потым пайшоў пераправяраць гэта ўсё яшчэ раз. Насамрэч не, я пераправерыў, усё ў парадку. Я зрабіў яшчэ запакоўшчык для гэтага самага, для дыялогаў назад, палепшаны.
У выніку зараз я магу спакойна дадаваць людзей, і раёна, калі што, я сёння літаральна збіраўся табе пісаць наконт таго, каб далучацца да перакладу і дадаць цябе у Discord. Вось, так што яшчэ напішу, калі не напішу сёння, то напішу заўтра абавязкова, калі сёння часу не знайду. Так што ўжо вось яно. Я шчаслівы, можна нарэшце далей працягваць. Ну, у сэнсе, што я не заблакавана ўся праца гэтым. Ось, усё ў нас у парадку. Так. Данте даволі пашорпаны? Не, ён у гэтым самым, у Devil May Cry у гэтым серыяле Данте якраз такі малады. Як у трэцяй частцы, карацей. Ён, хутчэй, трэцяя, можа нават раней за трэцюю. Такі прыдуркаваты малады. Ось. А можа трохі старэй за трэцюю частку, я не ўпэўнены. Ось. Не пятая, дакладна не чацвёрты Devil May Cry, уж дакладна не пяты. Апошні падабаецца. Ну, як ёсць. Добра. Brutalize. Гэта што? Можна пужаючы стэлзабойства зрабіць, пужаючы. Гэта не наш варыянт. Яно неблагое дае нам перавагу, але зараз нам патрэбна шукаць іншае. Бойка. Экзекуцыя. Калі у вас поўная моц, вы можете забіць ворага. Гэта супер важна. У нашых бойках гэта будзе важна. Рейс. Кінуць кінжанчык. Гэта не вельмі абавязкова. Ездзіць на жывёлах можа быць карысна, але сітуатыўна. Тут, дарэчы, можна кантраляваць жывёл і нават гіганцкіх там пачвар. Ну, каб не спойлеры... ну тут усё паказана. Граугі, то бок здаравеныя гэтыя тролі, так? Можна прызываць потым маунта. Можна потым теневога маунта зрабіць, то бок мы скотчам імгненна пачынаем кантраляваць кагосьці без неабходнасці яго там аслабіць і іншае, зарабіць яго сабе. І ў канцы можна будзе на цмоке насіцца. Вось. Разумееце, наколькі гульня, далёка заходзіць, мы на цмоках насіцца будзем яшчэ, іх падпарадкоўваць сабе. Падпарадкоўваннем яшчэ механіку, дарэчы, і ніяк не чынілі. Так, выцягванне. Так, лефа паляпшэнне, яна у нас уже і так ёсць. Shadow Strider карысная, але не абавязковая зараз. Гэта ўсё сюжэтнае увогуле. Жоўтенькім адзначаны тыя, які па сюжэце мы атрымаем. Давайте Execution, таму што нам патрэбна нейкім чынам перажываць прамыя кантакты, бойкі, калі мы будзем без абароны кагосьці, і гэта будзе складаненька. Дарэчы, у нас нейкі прыкалдасны орк абраны. Golem the Punisher. Окей. У мяне асабіста трэйлеры не ўразілі, нешта не тое ў параўнанні з гульнямі. Яны, скажу, была анімеха яшчэ раней гэтага Devil May Cry. Я скажу, што тое, што я бачу, яно насамрэч у стылі гульнян. Але ўсе гульні вельмі розныя. Па тэматыцы, як яны, як бы пра адно і тое ж, але вайбы ў іх розныя. Вам можа вельмі спадабацца Данте з першай і другой часткі, але трэцяя частка была перазапускам. Чацвёртая частка была, перазапускам. Пятая — гэта ностальгічная камбінацыя папярэдніх. Карацей, ведаеце, Devil May Cry — гэта серыя перазапускаў. Мяккіх перазапускаў гульні. Яна ніколі не была пра штосьці адное, і Данте, просто Данте ў цэнтры. Гэта чэл з сваім прыдуркаватым гумарам і лайтовы такі, ведаеце, расслаблены. Бясконца расслаблены чэл. Вось, акрамя першых двух частак, напрыклад. Для мяне вось гэта Данте. Для кагосьці Данте гэта суворы чэл, там такі вельмі сканцэнтраваны, першая, другая частка, максімальна праблемны і закрыты. Вось такое, прыкладна, першая, другая частка. Карацей, я скажу так, гэта, неважна, які будзе серыял, ён складана трапіць міма Данте. У Данте настолькі расцягнутая тэма, настолькі ён прыдуркаваты чэл, што калі яны робяць, тое, што я бачу ў трэйлерах, гэта прыдуркаваты чэл, то ў прынцыпе яны ў тым напрамку працуюць. Яно можа мне не вельмі спадабацца, можа вельмі спадабацца. Трэба паглядзець і потым зрабіць сваё меркаванне. Я не магу сказаць, які ён будзе, я дакладна буду глядзець, а там ужо паглядзім, ці спадабаецца мне ці. Так, добранька. Фігуркі нібы цацачныя. Зараз мы гэтыя фігуркі нам яшчэ накідаюць. Мы яшчэ не бачым іх. Так, джемы гэта можна паляпшэнне... зараз вучыць гэтаму ўсяму. Гэта можна ўставіць, але ў нас слата ж няма. Першы бесплатны. Добра. Ставім, і ў нас толькі адзін крышталік. Сумавалі па крышталіках з Дыябла?
памятаеце, у зброю ўстаўляць розныя камбінацыі, там вось гэта ўсё, паляпшаць іх аб'ядноўваючы некалькі аднолькавых крышталікаў, вось гэта ўсё. Хто памятае з другого Д'ябла. Ну вось карацей, вось яно тут. Можна ўстаўляць. Дадаткова шанец, што ворагі дропнуць нам гэты самы рэсурс. Не вельмі карысна зараз, нам бы пашкоджанні нейкія, ну рэальна мы больш павінны сканцэнтравацца на выжыванні. А ё-моё. Новыя ворагі, карагоры. На жаль, мы іх кантраляваць не можам. Змагацца мы з імі таксама не вельмі... Яны непрыемныя ворагі. Ай, я ж скокнуў у бок. Адчапіся. Забілі карагора. І падскочыў яшчэ ў канцы, каб пацвердзіць. Добра. Новыя квесты. Зноў жа, мы павінны выконваць квесты. На жаль, нас не пускаюць у адчынены сусвет, і гэта будзе даволі доўга. Рэальна, у ідэале ўвогуле самая гульня з адчыненым сусветам, поўны смак, пачынаецца толькі пасля першага акта, што... Скажем так, у гэтай гульні ёсць праблемы, так? Давайте так, я яе ўсе толькі пазітыўныя бакі кажу, але ў яе ёсць праблемы. Гэтыя праблемы мне самому не спадабаліся нават пры першым праходжанні. Нагадваю, я прайшоў 100% узяў. Ну, мне вельмі спадабалася гульня, я лічу яе чмурэннай. Дарэчы, мне зараз падаецца, мы і досвед нават можам зарабляць, так? Мне падаецца, мы досвед... А, не, гэта не досвед. А які досвед атрымліваю? Я не памятаю. Персонаж? А, вось там досвед. Так, ён расце пакрыху. То бок мы можам ужо зараз пакрыху мацавацца. Нам не абавязкова... Ну, хаця бы гэта нам разлучылі, гэта добра ўжо. Будем далей ісці па галоўнаму сюжэце. Гульня час ад часу лочыць нас ад галоўнай сюжэтцы, пакуль мы не атрымаем пэўных здольнасцяў. Ну, скажем так, пакуль мы не набярэм пэўны ўзровень, пакуль мы не захопім дастаткова гэтых самых... Ой, вельмі цікава лазім. Пакуль мы не заробім... Там не захопім крэпасці пэўныя. Час ад часу бывае такое, што там нават абсурдная сітуацыя, што ты захапіў крэпасць, потым ты павінен па сюжэце, каб прасунуцца, ты павінен захапіць яшчэ крэпасць, потым яшчэ крэпасць, потым яшчэ крэпасць. Ты як бы выконваеш адно і тое ж, і гэта прыедаецца. Там перабор. У пэўны момант становіцца ў канцы, у самым канцы гульні, гэта становіцца ў перабор. Сюжэт амаль ніяк, ну, сюжэт увогуле нікуды не рухаецца. Калі вам усё яшчэ цікава займацца сістэмай, ну, гуляцца з сістэмай Nemesis, то вам будзе весела, калі вы ўжо не можаце на гэта глядзець, то вам будзе вельмі дрэнна ў канцы гульні. Але да сярэдзіны ачмуранейша ўсё. На мой погляд, не вельмі шмат мінусаў для мяне. Так, вось ён пра палантір. Давайте гэтую гісторыю паспрабуем. There's no time. We can only take the most valuable. We're taking everything. Idrin, sacrifices must be made. I will not sacrifice our past to fear. Oh there. Who are you? Baranor, this is the ranger I was telling you about. You've spilled much blood for Minasifu. We don't even know your name. Talion. Gondor thanks you, Talion. But we need all warriors. Вітаю, єський господар. Well, the Uruks seek the Palantir. They will not stop until it is theirs. Where is it? My father has hidden it. There's nothing safe, hidden or otherwise. The Uruks will tear this city apart to find it. These are desperate times. But we will not surrender, and we will not fall. We cannot. Ну і што вы далей будете рабіць? Што цікава, Таліан трошкі такі, ён ужо адарваны ад сусвета жывых, ён сябе і паводзіць так. У першай частцы ён вельмі супраціўляецца Келебрымбару і канфліктуе з ім. У другой частцы ён пакрыху ўсё больш і больш прымае кропку гледжання Келебрымбара. Келебрымбар кажа, што трэба забраць палантір і похрэн, што здарыцца з горадам. Таліан супярэчыць і спрабуе ўсё яшчэ абароніць горад, але, як вы бачыце, ён усё яшчэ, скажам, усё менш супраціўляецца Келебрымбару. Ну, у параўнанні з першай часткай гэта вельмі заўважна. I will not let this city fall. Then we must obtain the Palantir. It is the only way. Ау. Не-не-не-не.
Ні-ні. Уф. Ну, хопіть. Я сподівався пробігчи. Так. Ось ми заробляємо моці, можемо використовувати його потім для пригожих добивань. Ось це те, що я чинив собі здольність. Я ведаў, што я бяру, таму што гэта вельмі важна для бойцы. Нам трэба час ад часу патрэбна проста імгненна дабіваць ворагаў. Ось, execution. Напрыклад, бяром орка, нават калі ён моцны, і імгненна забіваем яго. Без неабходнасці яго, ну там, дабіваць на зямлі, што можа быць вельмі праблемным. І як вы бачылі, час ад часу мы проста не можам гэтага выканаць, нам не даюць такой магчымасці. Давай, Идрил, беги, побежим за тобой. Бежим, нехай на нас не буде. Ну, Ідрил, куди ти біжиш? Там же вибухне зараз. Ау. Здоров'я у нас не бясконцае, яно не просто так не вяртаецца. Я нават не памятаю, як яго вяртаць. Мне, па-моему, патрэбна, ну, забіраць ворагаў. Ну, по типу, просто рукой прикладывать их и душить. Осадные почвары. А, почекайте-ка, я повинен его... А, ви сюди. Ау. Я не то роблю. Я в уголі не ту халеру роблю. Мені потрібно було з лука по йому трапити. Давайте так. Блін. Не рипайся. Чудовно. Він все ще живий. Ми ослабили його і зараз можемо поспробувати задомінірувати його. Нагадую, ми вельми ж злосні почвари. Це жудосно просто. Оп. Задомінірували, взяли під свій контроль і зараз будемо використовувати його, щоб атакувати ворогів. Висмоктати душу, так? Літерально, ну, ми почвара та ще, я, блін... Ти у певний момент не упевнений, що горш, орки чи ти. Ага. Залез. Я надеюсь, он не по мне стреляет. Ой. Позбавились от его. Орки еще еще бегут. Ну, ось вони там позбиралися. Ну і, до речі, потім, як ви розуміли, гэта місія подається просто сюжетно обов'язково. Ні, потім можна буде знаходити таких у крепостях і використовувати на свою користь. Це нас вчить механіці у гульні. І гэта вельмі круто. Мне вельмі падабаецца, што ў гэтай гульні шмат таго... Давайте зараз доб'ем яго. R1, ну. Я ж натискаю R1. А, нажаць і заціснуць. Усё, забіваем гэтага пачвару. Якую самі кантралявалі. І вось яна трошки новая здольнасць. Наступную. Позбавляемся ад іх. Я кажу, механік у гульне шмат, вы самі абіраеце, чым вы карыстаецеся. Ну, як бы, у вас будзе тое, чым вы карыстаецеся больш актыўна. О, блин, нам патрэбна дабрацца да яго за 30 секунд. Блин, можа я не паспею. Гэта дадатковы квест, скажем так. За яго мы дадатковую узнагароды можам атрымаць. I was thinking of Gondor. 9 секунд, поспели. Добро. Блин. У нас гэты фокус запавольвання часу вельмі кароткае. Яшчэ, пакуль. Потом будзе лепей.
These hordes are endless. Sauron's armies have grown massively. A conventional victory against him will not be possible. We must secure the Palantir. Избавляемся от пачварок гэтых. Не чакалі яны, што іх жа пачвара будзе атакаваць у адказ. Run, you fools! The siege beast betrayed us! They can do that? Там коментар ад оркаў быў такі. А типу, блін, асадныя пачвары, асадная пачвара здрадзіла нам. І другія ему такі, яны так могуць? Няўжо? Давайте яшчэ настраляем ім. Мусраку. Нате вам. Всё. Мы як бы чалавек армія, і ў той жа момант будуць моманты, калі мы літаральна ходзім асасінім ворагаў. Это круто. Ну, то бок у тебе разнастайны геймплей под твоё жаданне. А я як люблю стелс-экшены, дык і ўвогуле касмічненька. Сам абіраеш сабе цэлі, сам вырашаеш, як іх забіць. Слабасці іх выкарыстоўваеш, ведаеш пра іх. It's not enough for them to destroy us. They wish to wipe away our history. At least they don't have the Seeing Stone. The gates are holding. These relics were my life. My father was right. We must salvage what we can and leave. You have a valuable weapon. The Seeing Stone gives you sight over your enemy. Use it. It is too dangerous. The Palantir is poison to men. None can withstand its influence. I can. Men before you have thought the same. And if I'm wrong, I will fail as they have failed. But if I'm right... На Fantastic Дізі відправляється 2500. Дякую, Ріки. Вячеславич. Есть такая энциклопедия у гульні, яка про героїв почитати? Так, є. Прилітай яшчэ 2500 на холуна, дякую, Тенчик. Энциклопедия ёсць, на кожных ворагаў тлумачэнне трошки пра падзеі, але не вельмі глыбокая, яна такая асноўная. Пра гэтых двух герояў, пра гэтую дзяўчыну і хлопца, увогуле ёсць сваё DLC, і яны як бы сайт кікі проста ў першым акце, каб вы разумелі. Яны не галоўныя героі гульні, але ў іх ёсць свая гісторыя ў сваім DLC асабістым. То, калі вам цікава канкрэтна іх гісторыя, зразумець, што іх там матывацыі, размовы, там за іх вы як бы і гуляеце. Вы не настолькі магутныя, але сваю гісторыю там распавядаюць вам. Так, далей, што цікава яшчэ, я хацеў вам гэта распавесці. Карацей, у нас ёсць здольнасці, так? Асноўная, напрыклад, у нас ёсць гэтая хуткасць, эльфійская хуткасць, з якой мы там бегаем. Да іх яшчэ ёсць свае паляпшэнні. Я зараз магу памыляцца, але, па-мойму, мы не можам адчыніць усе іх. То бок мы абіраем сабе 3, але ў любы момант мы можам сабе зрабіць трошкі білд, як бы ў гэтай гульне, па нашым здольнасцям. Калі я не блытаю, калі мне зараз я не памыляюся, можа быць, усё можна адчыніць. Але яны як бы у вас адчыненыя, і вы ў любы момант можете сабе білд ваш пераключыць на любы іншы. Зноў жа, калі я не блытаю. Добра, вось гэтая. Мы паляпшэнні для нашай здольнасці гэтай, мы будзем атрымліваць сабе трошкі гневу кожны раз, калі па нам трапляюць у бойцы. Give her time. Until then we should return to Shelob. I need more runs. Так, квесты. Што ў нас? Ага. Меч у цемры. Нам нельга нічога зрабіць у паланціры? Вось, я не памятаю гэтага, але што, у першым акце можна пакінуць Мінас іЦіл? Мяне зараз гэта вельмі здзіўляе. Няўжо? Карацей, якая справа? Тут шмат лакацый, каб вы разумелі, так? І гэта розныя лакацыі, яны дазваляюць вам, ну, як бы, лакацыі некалькі, 3-4, можа 5, я не памятаю дакладна. Гэта свае асаблівыя мапы, паміж якімі некаторыя акты адначасова адбываюцца ва ўсіх іх адначасова. На стрым па як перакладаць гульню отправіцца 900, дзякую вялікі.
Вось. І на гэтыя такія рэчы нас як бы ёсць ну у нас магчымасць ёсць перасоўвацца паміж мапамі, калі вас дзе была адна мапа, вы ідзеце на іншую, на ёй гуляецеся. Як бы сусвет адчынены, толькі час ад часу у вас у сюжэце закрываюць ёю. Зараз нас адпраўляюць у іншую лакацыю, таму што да паланціра мы дабрацца не можам, яны адмаўляюцца, гондарцы адмаўляюцца нам даваць паланцір і паспрабаваць бачыць, ну скарыстацца яго магутнасцю, каб ну пабачыць, дзе сілы, дзе слабасці Саўрона. Ось. Таму мы пойдзем да Шэлап і пойдзем далей па сюжэце. Зноў жа, я мог бы зараз заняцца, можа быць, гэтым самым. А, вось лакацыя ж паказваюць. Киритунгол. Я абавязкова павінен набраць яе. Глядзіце, калі глядзець на мапу, каб вы разумелі, дзе падзеі адбываюцца, справа Мордор, пад кантролем Саўрона, вось яна вежа Саўрона, вось яна вось тут у нас. Вось тут у нас гара, да якой хобіцы ўсё шлі. Вось тут у нас Мінас Ітіл, з гэтага боку, у якім падзеі гульні пачынаюцца. З адваротнага боку праз горы ёсць Киритунгол. Там яшчэ лакацыя свая будзе. Так? Цёмная цытадэль 87-го нахрен узроўню. Наш узровень 3. Цудоўна. А тут ёсць Мінас Тырыт. Ён тут знаходзіцца. На жаль, мне нельга па мапе перасунуцца назад і паказаць вам па тыпу, дзе што яшчэ ёсць, але атрымліваецца Рохан, ён яшчэ на захад, і хобіцы жывуць яшчэ больш на захад, там яшчэ далей. Ось, для тых, хто не знаёмы з мапай. Добранька. Як перасунуцца? Оля, нагадай мне. Фрода Шэлап сустрэў якраз у Киритунголе. Так. То бок яно як бы месцамі яны маглі поўнасцю... Яны, як бы, стваральнікі паважаюць арыгінал, але пры гэтым дазваляюць сабе поўнасцю, ну, рабіць... Як бы яны не перарабляюць арыгінал вельмі моцна. Яны проста ўтыкаюць цэлыя гіганцкія блокі таго, што не ўзгадывалася ніяк увогуле. Альбо складана паверыць у некаторыя моманты. Але пры гэтым арыгінал яны не, як бы, не суперэчаць яму поўнасцю. Яны літаральна ў пустыя месцы ў гісторыі, альбо не зусім дакладныя, альбо не, скажем так, удакладнёныя, яны туды ўпіхаюць здаравенныя моманты проста свае. Ось. Адчуваю неабходнасць перачытаць Улдара Пярсцёнкаў. Я не ведаю, вось, дарэчы, што мне цікава, мне заўсёды падабаўся, я малым чытаў Хобіта і Улдара Пярсцёнкаў, так? Улдара Пярсцёнкаў, ну, вядома, можа, малы быў, там было складана, але Хобіт мне спадабаўся значна больш тады. Улдар Пярсцёнкаў быў цікавы, але ў пэўныя моманты. Дзесьці у канцы, калі ён змрочны стаў, нейкі сумны зусім, дэпрэсіўны, вось там было складаненька, ну, больш за ўсё. Мне хацелася, каб гісторыя скончылася неяк. Вось такое прыкладна адчуванне. Я спрабаваў яго перачытаць, але зараз, потым пазней я перачытаў яго яшчэ другі раз. І Хобіта, і Улдара Пярсцёнкаў было лепей значна. І зараз я не ведаю нават. І мне, можа быць, не будзе цікава. Не ведаю, чаму мне падаецца, мне не будзе цікава яго чытаць, таму што я сюжэт ведаю. Хобіт і пісаўся як дзіцячая кніжка. Так, можа быць, ну, як бы ён рэальна, ён лёгкі, ён нейкі, ведаеце, проста ад яго, мне нават зараз, мне ад яго пахне прыгодай. Такое, ведаеце, прыгоды. Круто. Панесліся. Улдар Пярсцёнкаў таксама пра гэта, але трошкі такі, ведаеце, яна не прыгода, а, праца, не ведаю, вайб трошкі іншы. Яны як бы даследуюць новыя месцы, ўсё гэта, але ўсё на гэта больш, ну, накрыта такім праблемамі, ведаеце. Зараз яны вельмі асабіста ўспрымаюцца. Зараз шмат якія кнігі ты чытаеш, і калі накладаеш на рэальны свет, то тады зусім іншае адчуванне. Так, калі шчыра, я адчуваю гэтую неабходнасць кожны год. Я так, я зараз не магу згадаць, у мяне нешта падобнае да нейкай гульні ёсць. Не гульні, а гэтак самых, па-моему, да гульні, па-моему, нейкая ёсць такое, што у мяне кожны год хочацца яе перагуляць. Але я такі, навошта? Пры гэтым, па-моему, я спрабаваў уже некалькі разоў. Можа, у мяне такі гульні нават некалькі, я проста зараз іх агульна так пад нейкую адну
по адчуваннях запусціў. Так, квесты нашы. Як перасунуцца на лакацыю? Fast travel. Вось. Давайте да Шэлап пойдзем. А вы там про эльфіек, і зараз мы пойдзем да Шэлап. У меня так с Гарри Поттером Ведьмаром. Ну, я думаю, все плюс-минус ведают про это адчуванне. Так. Армія Кірітунгола збіраюцца для фінальнай атакі на Мінас Ітіл. Шэлап мае інфармацыю, якая можа дапамагчы вам знайсці і забіць ворагаў у арміі оркаў. Верніцеся да яе і разбярыцеся з арміяй Саурона знутры. Аванпасты на лакацыі ёсць. Калі мы будзем аванпасты зачышчаць аванпасты, то гэта аслабіць армію ворага ў рэгіёне. Дарэчы, што, кстати, цікава, мне падабаецца гэта. Тут у гэтай гульне ёсць усё, што людзі ненавідзелі ў той момант, калі яна выходзіла. Усё, што усіх задзяўбла гэтая механіка, гэта аванпасты, гэта вышкі, гэта ўсё, што вы ненавідзіце, карацей. Тут усё гэта ёсць. Але тут гэта ўсё мае сэнс, таму што вы рэальна аслабляеце, вы робіце сваё жыццё больш зручным, і некаторыя рэчы прасцей потым рабіць, калі вы зробіце гэта дадаткова. Вы можете не рабіць іх. Вы можете напрямую, асабіста на лёгкай складанасці, вы можете просто напрямую гэта ўсё прабіць, і вам не такая вялікая праблема. Але вы можете паляпшаць сабе жыццё. І оно не абавязкова. Час ад часу гульня лочыць вас ад прагрэсу, калі вы спрабуеце прарашыць скрозь яе наскрозь, альбо пераўтвараецца ў нейкі абсурд, то бок складанасці. Але зноў жа, вы самі сабе падрыхтоўку для атакі не зрабілі, як бы. Так што вінаваціць у гэтым можна сябе альбо распрацоўшчыкаў. Гэта ўжо на ваш выбар, што вам падабаецца больш. З-за таго, што мне падабалася механіка, ну, мне падабалася разбірацца з аванпастамі. Так, нам патрэбна, нам не абавязкова зараз аванпосты гэты карнаць увогуле. Там разборкі нейкі, бачыце, там пачвара нейка выйшла з-пад кантролю. Нам-то ўвогуле патрэбна толькі да Шэлап дабрацца. Мы на гэтай тэрыторыі не абавязаны нічога рабіць. Цікава, мы тут на армію можам паглядзець ворага? Так, мы можам. Хутчэй за ўсё крэпасць гэтую захапіць мы не можам, але тут можна свайго панарабіць. Так, тут можна капітанаў гэтых вырубаць. Так што, ў прынцыпе, на гэтай лакацыі ўжо можна падрываць армію Саурона. Пры жаданні. Там у іх з-пад кантролю выйшаў здаравенны гэты, бачыце, оркі разбіраюцца. Ну, гэта можам не ўдзельнічаць ніяк. Ну, гэта не падзея, не нейкі квест, просто навокал адбываюцца нейкія падзеі, якія можна ігнараваць. Оркі з узнагародамі. А давайте заб'ем. Узнагароду нам патрэбна. Нам патрэбна паляпшаць нашу зброю, нам патрэбныя гэтыя крышталікі. Дарэчы, гэта аванпост? А, тут вышка яшчэ паблізу. Блін, можа давайте вышку яшчэ заберем. О, блін. Удару. Мне падаецца, іх толькі больш стала. А ё-моё. Граук. Эй, а ё-моё, ён наша... Давайте збяжым. Гэта праблема, праблема. Не-не-не-не. Не-не-не-не. Я не жадаю памерці. Зараз я выкарыстаю ярасць сваю. Эльфійскую гэтую. Так, разобраліся з гэтымі оркамі, якая група была. Усё, узгадаўка, як здароўе сабе вярнуць. Это я увесь гэты час мог сабе здароўе вярнуць, а я гэтага не рабіў. Я малайчынка. Так, вось гэтая вежа. Давайте яе забяром сабе. Ачысцім, як кажа Келебрымбор. Альбо задамініруем, як вам больш падабаецца. Ну, ось. Гаварыце нешта на эльфійском. Так. Аглядаем. А? Что тут у нас? Ну, ось оно.
Гондарскі артефакт, нейкі не памятаю, што яны даюць увогуле. І гэтыя тильдзіны мне таксама ні халер не кажуць зараз, я просто не памятаю. Я памятаю, што я гэта ўсё сабраў. Я вось адзінае, што вам могу сказаць дакладна. Гондарскія артефакты. Можа, трэба зазірнуць усё ж такі. Давайте агледзім. Але мне падаецца, гэта выключна такое, дадаткова для лоравае, як бы. Але я правильно памятаю. Пры гэтым я ўсё роўно збегаю. Так. Па. А орки там стаять? А што яны там робяць? Чаму яны там сабраліся радком такім, а? Угу. І вось там гондарскі артефакт. Заўважыць, не заўважыць, заўважыць, не заўважыць, заўважыць жа, блін. Гэта настолькі відавочна было зараз. Так, гэта ўсё ж такі гонарскі артефакт, гэта просто прадмет. Ладно, добра, гэта лоравая карацей рэч. О, тут капітан! Тут літаральна капітан. Мы не можам зараз браць, змагацца з імі, бо яны ўзроўні розныя 15-е, там, і іншае, а мы ўзровень 3. Давайте заб'ем на яго. Просто забіваем. Нахрен яго. Мы не будем з ім змагацца. Дарэчы, усе гэтыя коллектаблсы, яны таксама адчыняюць скілы. Ну, то бок, вы можете рабіць коллектаблсы не для таго, каб вам, просто лычку далі. Не, вам узнагарод даюць. Вам даюць здольнасці, а здольнасці гэта вельмі, скажем так, важная частка гульні. Яно пашырае ўсё ж такі ваш геймплей. Звычайна просто паляпшэнне нейкага моманту, по тыпу вам прасцей некаторыя рэчы становіцца рабіць. Гэты орк нас не чакаў. Добра. Навокал капітанаў не бачна. Будзе непрыемна трапіць зноў на нейкага новага. Там ёсць адзін інфарматар, але халера з ім. Вось той орк, дарэчы. У чым твае асаблівасці? А, мы не ведаем яго слабасцяў, мы ведаем толькі яго моцныя бакі. Ну і ладно. А мапу можна паглядзець, калі ласка? Дзе мапа? Ёсць хуткая кнопка на мапу, а? Вось яна. Так, ёсць. Ага, там праз горы, трошки праз калідоры гэта абысці, праз лагеры. Можа быць, ёсць нейкі скарот, але я яго не бачу. Гэта мелкія пачваркі, я не памятаю, яны былі ў першай частцы. Такія пачвары ночы, карацей. Яны, па-мойму, надакучваюць яшчэ і оркам таксама, то бок яны не толькі для нас. О, гэта з узнагародай. Мне патрэбны ўзнагароды. Ён нічога не падазрае. Оп. Дайце-ка момант у мяне. Чатик зачыніўся. Крышталікі. Пакуль такая магчымасць ёсць. А, мне 1000 патрэбна, каб адчыніць яшчэ адзін крышталік. Давайте ў броню сабе ўставім нейкі, каб у нас была. То можна. Зялёненькі што дае. Падвышаем максімальнае здароўе на 10%. У зброю, калі мы яго ўставім, мы атрымаем сабе... Ага. Лайфстил, карацей, мы будзем здароўе сабе атрымліваць. Гэта добра. У гэтым мы ўставім... О, дадатковы досвед. Беленькія крышталікі ідуць у броню. Запомнім, каб хутчэй мацавацца. Так, ну гэтыя хлопцы нам не патрэбны, толькі мімо праходзім. Мне падаецца, нас нехта заўважыў. А ё-моё, тут заўважылі.
Эй, не гляди сюди. А, давайте просто пробіжимо. Отримається? Отрималося. Так. На уваход у лагер. До речі, ось зараз у нас. Ми зараз спробуємо взяти лагер, ну, якби пробратися внутрь лагера, і, у принципі, ми не жадаємо підняти тривогу, бо це проблема. Так, треба потягнути этого хлопця. О, я не дійшов. Зауважить, не зауважить. Оп, не зауважили. Нормально зауважили. Так, там місія починається, а ми не жадаємо, каб нас увогуле і бачили, і нешта таке було. Тобі подалося, там нічого нема. Давай, підходь. Опс, це було зауважно? Это чел нечто зауважил. Вирішив проверить. Ведаеце, як у гэтым самым Assassin's Creed есть цілі шафи ваших трупов ворогів, які ви поскладывали? Это спробував збігти і підняти тривогу. Тривогу я не все равно подимать, мне подається. Но я, на жаль, не могу их просто взять да проскочить усіх. Побіг подимати тривогу. Не убежишь. Выпустим по швару. Мы там выпустили по швару, зараз вони увагу в основному на неї переключать. Коли мне пощастить, то тривоги і не буде. Так. Займаються зараз. Один лучник нас бачить насамрэч. Усі остатні лагеры заняты Карагором, якого мы выпустили. Карагор это такая живелка, каратей. Бачите? Вось там яны разбираются. Откуль стреляют увогуле? Ё-моё, там место ёсць нейкае. Яны завалили Карагора, я у выніку удала увагу прыцягнуў. Можна выпусціць, напрыклад, яшчэ і здаравеннага гэтага чела. Але ён літаральна перед нашай місіяй, там мы гэтага рабіць не будзем. Кинжал у тембры. Я не ведаю, може мне гэты лагер патрэбна было зачысціць, каб мне не перашкаджало зараз. Ау. Ау. Опа, голум. Ну паглядзіце. Каго не чакаў. А, дарэчы, голум вельмі паважае Келебрымбара. Олокхае, баявыя тролі. Так. Ау. Не трапіў мяне. Ау. Так, забраться на его. Есть. А, его можно забивать покой. Кинжальчиком тык-тык-тык. Я могу разобраться с ним, не? Ну все, меня нас научили контролировать его. Не, голум тут ёсць. Ён, ну, як бы, голум зараз шукае персонак свой. Ён ужо, я кажу, падзеі пасля Хоббіта і перад тым самым. Перад полударом. Gollum, and why would you save me? I wasn't talking to you, stupid ranger. He is working for the spider. No. The Dark Mistress watches over Gollum. Gollum
watches over Bright Master. Bright Master kills the Dark Lord. And the spider pulls the strings. We share a common enemy in Sauron. And you can't always choose your allies. You don't. Так, ён літаральна ў пошукі сваёй каштоўнасці, ён шукае пярсцёнак. І ён распазнае у Келебрымбары, ад Келебрымбара ідзе тая ж самая аўра, што і ад пярсцёнка, таму ён вельмі паважае яго. They're smarter, faster, and immune to sunlight. Sauron's forces are more powerful than ever. We hate them as much as we hate nasty orcs. Там жа якраз хочуць зняць фільм «Hunt for Gollum». Недзе пра гэты час і будзе. Like how you tried to crush my head with a rock the last time I saw you. But we didn't. We could never hurt the Bright Lord. Ну і што цікава, Голум ненавідзіць Таліана, яму вельмі не падабаецца Таліан, але пры гэтым ён вельмі паважае Келебрымбара. Там быў момант, калі Голум спрабаваў забіць Таліану ў першай частцы. Зноў жа, як я распавёў, глобальна ў першай частцы не той, каб шмат сюжэту. У яго вельмі абмежаваная колькасць. Ён як бы першая частка ў асноўным, калі казаць пра сюжэт, то гэта выключна канфлікт пра Келебрымбара, Таліана і, скажем так, вызначэнне лёсу, як бы што мы ўвогуле будзем з гэтым усім рабіць, і сістэма Немезіс, якая проста дадае наверх геймплейна, скажем так, частка. Другая частка больш пра сюжэт, трошкі больш кат-сцэн, больш размоў паміж персанажамі, сістэма Немезіс таксама палепшана, то бок гэта такі ідэальны працяг, скажем так. Усяго таго ж, але трохі больш. I know why you are here. Return what you have stolen. Silence, Ringmaker. You forget yourself. Stolen. You begged me to have it. And what of you, Talion? I am here for Minas Ithil. You seek to save it, even though it may already be lost. There must be a way. There is truth in your vision. Grant me another. To what end? For knowledge? To dominate? Oh, you don't have to tell me. Here is your truth. You want to move up the ranks, you got to kill. You want to get noticed, kill a pink skin. The bigger the target, the higher you rise. Idril. She dies. Many will pass before Sauron is defeated. This knowledge can guide our hand. If we kill this assassin, perhaps this future will not come to pass. She can be saved. She will live or die with honor, and it will not shift the tide of war. It is Castamere who must be protected. If he falls victim to this assassin, we will lose the Palantir. You found him precious for the Bright Lord. We go to Kirith Angel. Yes, we'll find the nasty assassin. Репліки Голума. The assassin must be stopped. Мы паспрабуем зараз. Наступнае. Мы прыйшлі да гэтай самай, да Шэлап, каб яна дала нам яшчэ прадбачанне, дзякуючы яе магіі. У яе зараз, у Шэлап, зараз якраз такі і ёсць пярсцёнак, які зрабіў адначасова і Келебрымбар, і Таліан для, як бы, стварэння сваёй асаблівай арміі супраць Саурона. Вось. І ў чым праблема зараз? Мы прыйшлі да Шэлап і нам далі прадбачанне, але дала нам тое прадбачанне, у якім дзяўчыну, якая была ў крэпасці у Мінас Ithilе, забіваюць.
Забівае яе адзін з оркаў, асасін, які будзе спрабаваць прабіцца, ну, скрозь рангі і як бы жадае забрацца як мага хутчэй у іерархіі оркаў. І вось гэтага асасіна мы спрабуем вылучыць, знайсці і забіць. Yes, we recognized his curve. Голум ведае гэтага орка, ён ведае, як ён выглядае. Stab, stab, stabbing. Сексы з павучихай будуць толькі хворыя, толькі хворыя. If we find the Uruk bodyguards he's targeting, we'll find the assassin. The first one is near. This way. Так, ідем. Давай, Голум, вядзі нас. Праводзіць нас паміж усіх групоўкаў оркаў. Каб вы разумелі, як я яшчэ арыентуюся, ці бяспечна мне зараз бегчы вось праз самае бачнае месца. Я на мапу, міні-мапу злева ўнізе гляджу. Вельмі карысная рэч, каб разумець, нам адразу паказваюцца навокал усе ворагі, таму што ў нас ёсць здольнасці Келебрімбара. Мы можам бачыць, блін, у сусвеце памёрлых. Бачыце? Orcs doing. You're afraid, just like the captain admitted. Так, над імі Afraid? Then do it. Stand under the net. лётае рознае. Оп. Бачыце, можна карыстацца яшчэ асяроддзем вельмі карысненька. Шмат чаго можна выкарыстоўваць Earlier you насамрэч. said you recognized the assassin's curved blade. Чаму Шэлап нам дапамагае? У яе свае мэты. Visions. Ну, яна нашымі рукамі робіць тое, што жадае. Калі коротка. One of the bodyguards was nearby. We're sure of it. Так, асасін забіў кагосьці тут, так. Ага, вось сляды. Яны там, глядзіце, з ограм нейкія разборкі. Опа. Only a Morgul blade could have caused these wounds. We're on the right track. He's been dead for some time. We'll need to move faster if we Мы ўжо трошкі не паспяваем з асасінам і прадбачаннем, якое, ну, мы атрымалі на Шэлап. As the assassin kills his way up the hierarchy, he'll continue to seek bigger targets. Like Castamir. Yes. Castamir is the only one who knows where the Palantir is. He must be kept alive at all costs. Чаму мы ёй давяраем? Мы ёй не давяраем. Ну, яна адзіная, яна выконвае свае здзелкі. Ну, дамовы яна выконвае. Where exactly? Вось, давяраць нам ёй няма ніякага сэнсу. Але я скажу, Таліан трошкі заблытаўся ўжо. У яго асноўныя яго сябры, гэта голас у галаве ад даўно памёрлага эльфа, які бясконца кажа яму аб вельмі такіх крыважэрных варыянтах падзей. І гэта працягваецца ўжо шмат гадоў. То бок, ну, Таліан, скажем так, для яго што Шэлап, што Келебрімбор, гэта, ну, ў прынцыпе, аднаго поля ягады яму без розніцы. Вось. Так што Таліан сам становіцца ўсё больш і больш прагматычным і такім, ну, не ведаю, як патлумачыць нават. Я думаю, у прынцыпе, практычнай нагоды я бы не давяраў, так? Ён сам мёртвы, ну так. Скажем так, у Таліана выбар такі, альбо дрэнныя, альбо вельмі дрэнныя у яго пасля смерці, і, у прынцыпе, ён не вельмі бянтэжыцца наконт усяго. Так, это не тое. Сусвет памёрлых? Вось там. Давайте праз верх пойдзем просто, і ўсё. Нам не абавязкова унізе там хадзіць і оркаў забіваць. Задаведуць туды, наперад. Вандарскія артефакты яшчэ. Не будзем слухаць іх гісторыі, вы бачыце, лоравыя гэтыя ўсе моманты. Яно цудоўна, але не абавязкова ўсім. Stranger even than the Haradrim of the South. But just as vulnerable to entreaties from Sauron. Так, пачакайка, вось сюды залазіць. А, вось он забіты. Wounds from a Morgul blade, just like the last one. Мы ж трошкі не жывы. Ну, так, мы... We are getting Оу. Gollum should know where the next target is. А што там бачу орк? Нічого. А, ё-моё. Заўважылі, ладно. О, а там яшчэ і стралок, ё-моё. Страляюць. Ау. Забираем за яго здароўе. Оп. Злосныя маякі, а?
Здольнасць яшчэ з першай часткі гульні, але зноў жа, яна, па-моему, там не адразу была нават даступна. Альбо вучылі ёй. Каб выдалена просто ад ворага забраць здароўе, по-моему, такое там... Это ты ў бойцы ўсё роўна рабіць не будзеш? Ай, ой, не тое. Раблю, ось. I found another Таму што за гэта занадта доўга, але на апошнім вораге ідэальна. We're getting closer. Closer and closer. We will take you to where the next one is. Stupid orcs never see Gollum. We sneaks around, and we hear so many things. Пробираемся, голым веди нас. Wait, orcs are coming. Hide. Так, патруль. Як бы так разобраться с этим патрулем? Так, тихое забойство. Я могу на гэта? А, я могу на яго. А гэта заб'е яго адразу. Просто з ім бы разобраться. Ага, толькі пашкодзіў. Ау. Оу. І що ти зробиш? І що ти зробиш? Тільки в його здоров'я. Здоров'я ще до холєри, насамреч. Ау. Давай. Отдавай своє здоров'я. І яшчэ раз. Баночка з здоров'ям. А тут так само десёркі сад гучу. Вось гэта не ўпэўнены. Я не магу вам сказаць гэта дакладна, але рабіла Warner Brothers, і ў прынцыпе яна магла далучыць Анді Сёркіса да гучцы Гобліна. Без праблемаў. На гэту гульню, дарэчы, і на першую, і на другую частку выдаткавана да халеры грошай, просто нейкая гігантская колькасць. Я не ўпэўнены, што яны супер паспяховыя абедзве грашова. Таму што распрацоўка сістэмы Немезіс заняла... Ну, яны доўга яе рабілі. Толькі сістэма Немезіс. Я думаю, яны планавалі вельмі пашыраць сусвет. Ну, Warner Brothers даволі... Ну, раз у сезон Warner Brothers спрабуе павялічыць сабе гэтую самую франшызу Улдара Персцёнку, і пакрыху гэта робіць. І, ну, дарэчы, ўсё ж такі франшыза як бы актуальная, так? І фільмы, і гэта ўсё. Оп. Ось гэта хлопча яшчэ. Оп. Цікава, дарэчы, гэта лагер, так? А мне патрэбна... А, гэта ж, ну, я зараз не у квесце, а не ў чымсьці такім. Так, дайте-ка. Гэта лагер, так? Гэта полностью... А, не, гэта монумент. Окей, я не вельмі разумею. Трэба было бы увогуле дадатковыя квесты рабіць, каб было прасцей усё праходзіць. Ну, у нас здольнасцяў амаль ніякіх. Ну да ладно. Так, вось там наверх дзесьці ідзе. Там ёсць 100. Не бачу. Вось гэты сімболь забяром, бо, падаецца, досвід яны даюць, так? Успаміны Келебрімбара. Ітилдін. Добра. Паэму мы збіраем. Так, а сляды куды далей ведуць? Ага, яшчэ вышэй. Добра. Да ладно. Яны не тут скончваюцца? Я не разумею. Ага, гэта падманны шлях. Гэта не сапраўдны. Ён быццам ведае, што за ім нехта ідзе. О, вежа не так далёка, дарэчы. Саўронаўская. Так. Там сапраўдны шлях. Вось там ёсць ідзе кудысьці далей.
Там ён блытае шляхі, мне падаецца, вось гэта сапраўдна далёка ідзе туды. Бачыце? Вось там жоўценькі. Ён памірае зараз літаральна. Гэта не Энді Сёркіс, але гэта Ілідан Звол. Ну, агучыў вельмі кайфова, я скажу, вельмі падобна. Яго можна дапытаць. Так. Мог The Assassin. Дэталі. Вось ён, які спрабуе забіць дзяўчыну. Адзначым яго. Давайте дэталі пра яго паглядзім. Моцныя бакі. Атрутны цёмны асасін. Ну і дарэчы, зноў жа, у оркаў не толькі перкі, а яшчэ іх клас сумяшчальны. То бок ён можа быць асасінам, але збазаваны на нечым іншым. То бок у іх ёсць асноўны клас, ёсць падклас у гэтага яшчэ, у іх ёсць свой набор імунітэту і іншага. Гэта вельмі крута, таму што вы аб гэтым, ну, калі плануеце забойства кагосьці, пакуль зноў жа мы у навучанні, калі шчыра так казаць, мы ў навучанні нас вучаць, як гэта сістэма Немезіс працуе. Вось, таму гэта ўсё такое. Так, стрэлы на яго не працуюць. Стэлс на яго таксама не працуюць, то бок можна нават не спрабаваць ціхае забойства рабіць. Ён асасін і звычайна сам нападае на сваіх цэлей, што, дарэчы, будзе здарацца з намі час ад часу. Асасіны капітаны самі з нас будуць знаходзіць. Спрытны, вымотвае ворагаў, ухіляецца і нападае яшчэ. Кідае кінжалы, племя, цёмныя ўдары. Яны выкарыстоўваюць у гэтым племені праклятую зброю. Так. Будуць хуткія атакі наносіць. Добра. Бонус класа. Ваяр першай лініі. То бок, ну, ён, звычайна, на першым... Ну, ён ваяр. То бок, ён яшчэ наперадзе будзе. Атручаная зброя, асаблівасць. Мы памром. Ён 8-й ўзровень. Я думаю, зараз можа нешта дадатковае парабіць, пакуль не лезь на яго. Але гэта місія сюжэтная. Таму можа, ну і паглядзім карацей. На яго вельмі моцна дзейнічае атрута. На жаль, у мяне нічога атручанага няма. Яму атакі жывёл моцныя пашкоджанні наносяць. Так што мы можам, у прынцыпе, скарыстацца жывёламі для нападу на яго. Калі паблізу будуць клеткі жывёламі, мы гэтым скарыстаемся. Ён баіцца гэтых самых моргай флайс, ну, карцей, па гэтых самых мух. Калі мы дзесьці знойдзем вісіць гняздо, то гэтых мух мы будзем выпускаць. Ён іх баіцца, літаральна можна паспрабаваць, ну, ён вельмі будзе аслаблены. Экзекуцыі на яго працуюць, агонь на яго вельмі працуюць, і можна замарозіць ледзянымі атакамі. Зноў жа, у нас нічога гэтага няма. Ні агня, ні льда, нічога такого. Мы не умеем. Жорстка, так? Вось он. Асасін гэта. Паспрабуем яго забіць. Я спадзяюся, будзе нейкія слабасці яго паблізу. Ён літаральна пад мухамі гэтымі. Глядзіце. Ідэальна. Усё, ён напужаны. Ён напужаны. Усе імунітэты адключаны, але я вельмі далёка ад яго, трэба было дачакацца. Упс. Далёка занадта. Ціхае забойство можна скарыстаць? Блін, не спрацавала, ну ладно. Занадта доўга бег. І у яго ёсць імунітэт супраць стэлс атак, але я мог зараз скарыстацца тым, што муху выкарыстаў. У любым выпадку мы яго застанілі. Нягледзячы на тое, што пашкоджанняў гэтай атакай мы не нанеслі, мы яго аслабілі. Ён пакуль устане, мы гэтым можам карыстацца. Оп, амаль дабілі. Сраныя кінжальчыкі. Ёсць. Забілі. Нормально. Let's hope his death has changed what Shelob saw from Minnesithil. Minnesithil will go the way of all flesh. We only need the Seeing Star.
How much of your soul was lost in that ring? The Dark Mistress will be pleased. Чудовая компанія. Він подається яшчэ плюс-мінус разумным сярод іх. Яшчэ скілл-пойнт. Скарысталіся слабасцю яе. Смертельная пагроза. Замест таго, каб атрымаць інфармацыю аб капітане, вы можете загадаць этому самому орку, каб даставіў пагрозу, смертную пагрозу яму. Это стварае асабістую місію на Мезіду ў гэтым рэгіёне. Адпраўленне пагроз супраць капітанаў падвышае іх узровень і робіць гэты самую бойку больш складанай, але таксама падвышае якасць зброі, якую вы атрымліваеце пасля таго, як вы яго забіваеце. Разумееце, так? Шмат чаго тут прывязана за нейкі лут, там нейкі механікі, гэта не проста для ўпрыгожвання альбо толькі ўпрабавання сябе. Гэта добра, ёсць плюсы, ёсць мінусы у такога падыхода. Там гэта ўсё заблочана. Кінжальчыкі нам не вельмі патрэбны, давайте пакуль базавыя нейкія паляпшаць. Блин, гэта... Ага, спрынты становяцца бязгучнымі, гэта добра. Бруталайз. Ага, гэта жудасныя забойствы. Ідэальнае парыраванне, вось іх патрэбна ўзяць. Зноў жа, спрабую вучыць духа. А Кілібрымбар увогуле там мудак такі яшчэ той. І чым далей, тым горш. This is a perfect opportunity to sow chaos within Sauron's ranks. The assassin had one more target on his list. We should finish what we started and kill the war chief's final bodyguard. Мы можам зараз пайсці па асноўнай місіі, але давайте зараз пазаймаемся паляваннем на гэтых самых, на капітанаў. Нам трэба збіраць інфармацыю. Бачыце вось той зелёненькі адзначаны орк? У яго ёсць нейкая пэўная інфармацыя. Нам патрэбна яе здабыць. Ён у ахове зараз, разам з ім два яшчэ ідуць. Паблізу я бачу, такі ж аналагічны. О! Ён зараз трошкі ззаду. Можа атрымаецца атрымаць інфармацыю, і яны не заўважаць. Я паспею атрымаць інфармацыю, гэта было незаўважна. Глядзіце, я магу абраць сабе інфармацыю аб любой цэлі. Так? Мы не ведаем, якога яны ўзроўні, не ведаем, хто яны і дзе яны. Так? Мы ведаем прыблізна, дзе яны. Давайте абяром, ось, напрыклад, гэтага капітана. Так? Такра экстэрмінатар. Так? Ён вельмі баіцца стэлса, то бок атакі са стэлса яго вельмі напужаюць. Давайте адзначым сабе яго як цэль. Ідэальная цэль, таму што, гэта наш вораг, карацей. Мы можам яго стэлса амаль прыбіць. А можна неяк нафідзіць, каб пабачыць, як сістэма падвышэння працуе? Лёгка. Давайте так. Я не жадаю нафідзіць спецыяльна і памерці. Я магу зараз складанасць падвысіць да нейкага абсурду. Складанасць Немезіс зараз. Я паставлю брутал. Так. Не, пачакайце-ка, гэта гэта наадварот, там як бы ворагі моцныя, але і мы мацней становімся. Гэта несправядліва. Вось гэта. Грей Волкер. Я буду гуляць з як бы тым, што ёсць. Окей? То бок, я не жадаю паміраць. Спецыяльна фідзіць, каб паказаць, як сістэма працуе. Я жадаю паказаць, як яна рэальна з чым вы сутыкаецеся ў гульне. Так. Я паспрабую забіць таго капітана на высокай складанасці. Так. Гэтыя хлопцы. Маніякі. Гэта... Оп! Асасін нас знайшоў. Эпічны асасін 9-го ўзроўню. А што з гукам? Нешта ён разваливаецца. Што з гукам? Вы чуеце такое? Жу-жу-жу. Ё-моё, яшчэ і гэты прыбег. Нам трэба бегчы. Я амаль мёртвы. Не-не-не-не. Бола. Як мы раптоўна з гэтага самага... Ё-моё.
О-оу. Вось і нафідзелі, блін. Me on a merry hunt, pigskin. Паляўнічы сраны. Now you're just another trophy. І мы памёрлі на некаторы час. Час прайшоў, і ён стаў з 9-17 узроўнем. Калі бы гэта быў звычайны чэл, то ён бы стаў капітанам. Капітан, калі гэта самае, ну, калі ён ужо капітанам быў, то ён будзе перасоўвацца наперад у рангах, і з'яўляюцца новыя місіі. У нас новая місія Вендеты з'явілася на той, каб адпомсціць яму. Ён будзе памятаць гэта. Калі мы яго паспрабуем забіць, ён можа перажыць гэтае забойства. Ён атрымае шнары ў залежнасці таго, як мы яго забілі, напрыклад. І будзе вяртацца яшчэ. Гэтай Маку The Hunter зараз наша асаблівая наша Немезіда. І такіх можа быць шмат. Вы можаце сабе цэлую дашку стварыць. Так, ён эпічны орк, ён складаней, чым звычайныя цэлі. Забойства эпічных оркаў дае эпічную зброю. Легендарныя оркі яшчэ больш складаныя і маюць две эпічныя асаблівасці. Забойства легендарнага орка дае легендарную зброю. У залежнасці ад племені, якому яны належаць, і у залежнасці ад таго, які іх клас. То бок, вось гэты хлопча зараз у нас. Мы не ведаем, дарэчы, у нас няма гэтых самай інфармацыі пра яго. Мы не сабралі, мы не ведаем, чым яго слабасці. Але што ён ненавідзіць, так? Чаму? А чаму я не магу переключацца? Эй, гуня. Ну, я асаблівасці ждаю. Ось, запрацавала. Ён разлуецца, калі яго прыстраліць да зямлі. Дарэчы, у оркаў можна па нагах страляць, тады яны стануць на зямлю, ну, як бы, карацей, не змогуць рухацца, так? Але гэты ён толькі разлуецца, яго нельга так рабіць, вы не павінны выкарыстоўваць гэтую асаблівасць. Клас Асасін. Ён спрытны, зноў кідае кінжалы, гэта падобна на нашага папярэдняга капітана. Бонус племені. Болы, вось вы бачылі, як болу ён кінуў, вось якраз такі яны племені бола. Так. Класавы бонус. Дзіда паляўнічага. І ён можа атакаваць з дальняй дыстанцыі. Бонусы яшчэ. Эпічны трапер. Кідае некалькі пастак на тэрыторыю, каб лавіць у іх ворагаў, і што робіць іх слабымі для яго дальнабойных атак. Вось. А нікога не здзіўляю, што я нежыць. А так яны не вельмі ведаюць, што я нежыць, я выглядаю як чалавек. Гэта ж оркі, яны ўсё ненавідзяць. Так, мы можам яго сабе адзначыць, але шчыра мы яго не адолеем. Давайте сканцэнтруем. І памятаеце вось гэтага орка? Ён, па-мойму, стаў таксама мацней, пакуль я тут мёртвы валяўся. Працягваем. Пакуль паспрабуем яшчэ далей пагуляць з гэтай складанасцю. Нашая цэль, усё яшчэ працягваем яе вывучаць. Ён разлуецца ад холада. Клас Slayer. Вельмі моцны ў адкрытай бойцы. Гэта не вельмі добра. Triple Strike, у яго ёсць асабістая атака камбінацыі ў 3 удары. Бонус племені Машин Хук. У яго машынны хук ёсць, якім он страляе, карацей. І падцягвае да сябе. Карацей, асаблівасць Скарпіёна з Mortal Kombat. Вось у чым. Ён можа пацягваць да сябе ланцугамі. Ваяра пярэдняй лініі. Добра. Баіцца ад стэлса. Можна падпаліць. Вельмі, ну, атрымлівае шмат пашкоджанняў ад агня і пачвар, і яго дальнабойныя атакі, стэлс-атакі і экзекуцыя. Ідэальная цэль для нас усё яшчэ. Ён усё яшчэ наш найлепшы сябра. Так. Ёсць яшчэ, далей, зараз мы да гэтага вернемся. Онлайн Вендета. Я памятаю, што тут ёсць онлайн дадатковы момант, у якім я не памятаю, як гэта працуе, шчыра. Але у онлайн Вендеце нешта такое было. Зараз яно кажа. Па-мойму, я магу падключыць іншага гульца, каб мы разам забілі цэль. Вось нешта такая механіка нейкая была. Я сумняваюся, што я шмат знайду людзей ахвочых да гэтага, але нешта такое было. Я магу зараз прыдумваць увогуле. Я проста ёй амаль ніколі не карыстаўся. Адзін раз, па-моему, паспрабаваў і ўсё. Калі вас забілі, час праходзіць наперад, і вы вяртаецеся зноў на бліжэйшай кропцы хуткага перасоўвання. Місіі Немезіды вырашаюцца, і капітаны, які іх
так, оркі паміж сабой жа змагаюцца, і адзін капітан можа забіць іншага капітана і падняцца ў рангах, так? Гэтыя місіі выконваюцца, новыя місіі на мізіт пачынаюцца, любыя недахопы у арміі оркаў будуць запаўняцца, то бок калі не хапае там нейкага орка на пазіцыі афіцера, то ён запаўніцца. Так. Місіі на мізіда актыўны толькі некаторы час. Калі час прасоўваецца наперад, будзе адлік ісці ўніз. Калі ён скончваецца, місія аўтаматычна сама вырашаецца. Што за місіі паміж капітанамі? Калі капітаны... Дарэчы, я магу зараз сабе гэты Хейдзі разабраць. Ён бліжэйшы, але ён не пад нашым кантролем. Калі місія ворагаў гэтых оркаў, яны, напрыклад, адзін орк плануе зрабіць нейкую місію, напрыклад, і там розныя яны бываюць. Напрыклад, яны паміж сабой адзін задумаў напасці на іншага орка. Мы можам гэтым скарыстацца, і пакуль два капітана разам у адным месцы, мы можам паспробаваць забіць аднаго з іх альбо абодвух. Так? Ёсць місіі, калі яны ідуць на паляванне, напрыклад, і можна на паляванні іх забіць. Можна яшчэ, карацей, яны робяць сваімі рэчамі, займаюцца такімі падзеямі, і мы можам у гэтай падзеі улезці і неяк паўплываць на гэтую падзею. Што цікава яшчэ, гэтая падзея будзе вырашацца нават без нас. То бок, напрыклад, орк пойдзе на паляванне і ўдала пераможа пачвару, на якую пайшоў паляваць. За гэта ён атрымае сабе можа падвышэнне ўзроўня, а можа і новы ранг. Альбо новы трейд, напрыклад, звязаны з гэтай пачварай, на якую ён пайшоў паляваць. Пры гэтым, можа быць так, што ён проста памрэ там. То бок ён пайшоў на паляванне і памёр, канец. Вырашаецца гэта, пераможа ён ці не, ад яго узалежнасці ад яго ўзроўня, ад яго скілоў і гэтак далей. То бок, калі на паляванне пойдзе орк, які баіцца жывёл, такое бывае, то ён хутчэй за ўсё памрэ. Так. Добра. Наша цель прыкладна там. Я яе адзначыў. Яна прыкладна на той тэрыторыі, але мы дакладна не ведаем дзе. Ёсць яшчэ нейкі чэл з інфармацыяй наперадзе. Вось он там, бачыце, зелёненькая? Эй, чел! Да блин, я не гэта жадаў зрабіць. Да блин, як ён мяне заўважыў? Да... Гульня! Ды... Давайте, зараз його допытаем. Я не ведаю, што зараз адбылося. Ён, па-перше, мяне заўважыў неяк вельмі хутка, і я націскаў усе не тыя клавішы. Так. Давайте далей глядзець, хто ў нас што. Невядомы капітан. Даведацца. Містычны камандзір. Добра, пакуль пакінем яго так. Няхай будзе. Больш інфармацыі. У меня такое адчуванне, што на мяне капітан насамрэч зараз паляваў. То бок гэтыя выбухі, якія былі, мне падаецца, яны не проста так былі. Але па выглядзе не, атрымліваецца, што ён звычайны. Хто гэта беленькі такі? Цікава. Добра. Заўважыць, не заўважыць, там чал зверху. Не заўважыў. Вось тут капітан гэта. Ён акружаны просто навокал усімі оркамі. Давайте забіраемся на гэту вежу і паспрабуем з яе забіць. Нагадваю, я зараз гуляю на максімальнай складанасці. Таму ўсё можа пайсці зусім не так, як я планую. Але ён ідэальная цель, калі я жадаю яго скрытна забіць. У ідэале пазбавіцца ад усяго асяроддзя навокал яго, каб яны не перашкаджалі потым. Ну, то бок, просто аслабіць іх. Ёсць. Оркаў у ніжняй частцы лагера даволі шмат. Давайте пазбавімся ў першую чаргу ад стралкоў. Бо яны будуць нам вельмі перашкаджаць падчас бойкі, калі бойка будзе. Так, патрулі. Блин, давайте праз правы бок, мне падаецца, там будзе прасцей. Праз левы неяк не вельмі атрымліваецца пакуль. Я не бачу шляха. Ляху. Ага,
справа нармальна атрымліваецца. І вось глядзіце, гэта зусім не абавязковы орк, ён зусім не сюжэтны, але мне патрэбна прапланаваць, дзе я прайду, якая абарона навокал, і можа пашчасціць, а можа не пашчасціць. Ён можа быць у такой пазіцыі, што можа варта забіць і не спрабаваць з ім змагацца. Але зноў жа мы эксперыментуем, так? Вось там зелёненькі. Ад іх яшчэ інфармацыю трэба здабываць. Нас пабачыць нехта, калі мы яго заб'ем? Не павінны. Добра, скочым. Допыт. Бяром і глядзім. Я спецыяльна, каб вам паказаць разборкі паміж двума капітанамі, адзначыў двух капітанаў, якія паміж сабой будуць мець разборку хутка. Асасін-марадзёр і там яшчэ чэл, вось якога мы далей раней даследавалі. О, блін! Як яны заўважылі? Ну, халера. Яны падымаюць трывогу. Узесь лагер на вушах зараз. Халера. Можа, не паспеюць? Не паспеў. Трывогу не паднялі. Я магу зламаць ім трывогу? Можа быць тое, што я дапытваў яго, ну, яно глосна занадта. А ё-моё. Дарэчы, не ўвесь лагер ўсё ж такі агрэсіўны зараз. Гэта мне пашчасціла. Я яго пашкоджыў, але не забіў, на жаль. Опа, мінус рука. Эй, хто падняў? Трывога паднята. Лагер увесь збегаецца зараз сюды. Так, падмацаванні ідуць, збегаем. Не атрымалася. Нападзенне прайшло не так, як планавалі. Карацей, пакуль ціха мы не дапытваем. Это вельмі глосна атрымліваецца. Можа там у нейкай здольнасці будзе. Я чакаю, пакуль лагер супакоіцца. Я магу гэта даведацца неяк? Я бачу гэтыя хлопцы жоўтенькія. Я не бачу гука трывогі. І гэты капітан мог бы быць не ў лагеры. Ён мог бы быць проста гэты самае. Ну, ён мог бы проста быць дзесьці ў полі, напрыклад. Але не пашчасціла, ён яшчэ ў лагеры. Так, ну добра, тады шукаем іншы падыход. Яны там сабраліся трошкі ў правым баку. Ёсць групоўка каля вогнішча, так? Давайте спрабуем. Оп. Усё, мне падаецца, знізілася трывога. Так. Гэты лучнік вельмі неўдала. Ён там міма каля патрулей і на яго яшчэ нехта глядзіць. Блин. Зноў жа, давайте паспрабуем зноў жа праз справа. Мне падаецца, гэта адзін наш шанец. Гэта проста ветер, ну так, гэта пацукі. Вітаю ў Скайрыме. Добра, спроба нумар 2. Так. Альбо можа нас ўсё ж такі заўважылі з іншага боку. Я тут бачу зараз на мапе, вось на маім узроўні прыкладна ёсць адзін. Вось он. А нет, тады яго не было тут. 100% не было. О, блин. Як ты мяне заўважыў? Як шмат іх заўважыла зараз мяне. Спадзяюся, ён адзін быў. Так, ён быў адзін.
Зноў нешта гук развальваецца. Бачыце, ён каля клетак Poison з... itself. The tools of these dark orcs are strangely familiar. And yet О, хто нас заўважыў? ineffective. Што гэта? Быў гук, быццам у нас нехта заўважыў. Карацей, я магу выпусціць гэтых пачвар з клетак, таму што, па-мойму, у яго ёсць пашкоджанне ад гэтых самых, ад пачвар, правильно? Takla. Так, ён атрымлівае падвышанае пашкоджанне ад пачвара. Давайте гэта і зробім. Гэта мяне не выдасць, просто выбіўся гэта самае. Стрэлы прывідныя, іх ніхто не бачыць. На беднага капітана напала пачварка, бывае. Каб падвысіць шансы, выпусцім 2. Так. І вы зараз, пакуль я на гэтага не чакаю, асасінем яго. Напужаўся. І зараз спрабую збегчы. Ён аслаблены, ён не змагаецца. Усе занятыя гэтымі самымі пачваркамі. Опс. Капітану ніхто дапамагчы не можа. Карыстаемся гэтым. Давай. Памры ўжо. Усё. Мінус капітан. Оп. І мы атрымалі сабе... О, незаўважнасць. У нас новая, гэтае самае, новы плашчык. Дарэчы, знешні выгляд у іх таксама змяняецца. Больш высокі ўзровень стэлса. Гэта стэлс-забойства было. Так. І ён аслаблены ад стэлс-забойства. На высокай складанасці вам вы з аднаго ўдара можаце забіць толькі капітана, у якіх ёсць максімальная слабасць да стэлса. І у іх рэдка гэты трэйд будзе. О, блін. А ё-моё. Зараз мы памрам яшчэ. Нам не даюць апошняга шанса, каб выжыць. Каб вы разумелі. На гэтай складанасці мы заўсёды паміраем, калі мы паміраем. Ну добра, што не орк нас забіў. Дык вось, наконт стэлса. Толькі ворагі, якія гэтыя самыя, якія маюць фатальную слабасць да стэлсу, яны будуць імгненна забіты стэлсам. Такіх ворагаў не шмат, і чым вышэй узровень, тым менш такіх ворагаў. Пачвара прамацавалася. Нам пашчасціла, што не орк, таму што калі быў бы орк, то ён бы стаў, ён бы стаў мацней. Наша наступная цэль. Мы можам, зноў жа, мы абіраем самі сабе цэлі, гэта нас мацуе, нам мае сэнс, па тыпу, займацца паляваннем на оркаў, гэта ок. Адзінае, што я ні халеры там у гэтых падзеях не паўдзельнічаю. Оркаўскіх. Новая падзея палявання на карагораў. Давайте на армію паглядзім. Паляванне на карагораў у каго? Я не бачу. Трэба сабраць інфармацыю. Добра. Ёсць інфармацыя дзе? Я паблізу не бачу нікога, ніводнага ворка, ніводнага орка з інфармацыяй. Ну давайте тады пойдзем далей, альбо лагеры, які вычысцім. Чаму я нежыць? Гэта ты прапусціў першую частку. Мы нежыць таму, што мы, герой, Таліан, пачатак першай частцы, мы паміраем. Нас забіваюць хаўруснікі Саурона, мы былі вартаўніком на чорнай браме, нікога не краналі. Гэта працягвалася ўжо шмат стагоддзяў, вартаўнікі проста, там не стагоддзяў, я не памятаю, як там колькі часу праходзіць. У выніку мы проста займаліся сваёй справай. Мы баранілі гэтую чорную браму, рэндзеры аглядалі тэрыторыю, там усё добра, у Мордары ён зялёненькі, квітнее, і ўсё добра. Тут раптоўна нападаюць хаўруснікі Саурона, забіваюць нас, жонку, дзяцей, забіваюць усіх вартаўнікоў поўнасцю і захопліваюць чорную браму.
У выніку мы паміраем, і чамусьці да нас далучыўся Келебрымбар. Потым становіцца па сюжэце першай частцы, становіцца вядома, чаму ён аб'яднаўся з намі, і яго дух, і нашае цела аб'ядналіся, і ў выніку мы можам разам існаваць яшчэ ў сусвеце жывых. Вось, і там бясконца вяртаемся назад. То бок мы нежыць самі па сабе, просто ніхто не ведае, што мы нежыць. Мы як бы скрытная нежыць. Мы выглядаем як чалавек, мы паводзім сябе як чалавек, толькі яны не бачаць сусвета духаў, што з намі яшчэ навокал ходзіць, эльф унутры нас. Ну, яго бачна вельмі ў сусвеце духаў. Не той, каб шмат істотаў могуць гэта рабіць. Так. Аванпасты. Выцягнуць лідера аванпаста. Ага, узгадаў, як аванпасты чысціць. Гэта не так напроста. Мне патрэбна, то бок ёсць орк нейкі, які бароніць гэты аванпост. Так. Невядомы капітан паблізу. Ёсць паблізу, ёсць карацей аванпост. Вы на аванпасце выконваеце нейкую пэўную мэту, у кожнага свая. Калі яна выканана, то вылазіць капітан, і вы павінны змагацца з капітанам. О, глядзіце, бавіць час. Там адзін здаравенны забівае іншага здаравеннага. Прыгажосць якая. Забіў. Але з оркамі ён усё роўно вораг оркам. А чаму ён там... Окей. Оу. Жорстка яка. Я, на жаль, не магу наблізіць, блин. Я б вам показаў. Я магу дзесьці паблізу тут прызямліцца? Вось гэты хлопча. Ён там толькі што... О, блин, выпаў крышталік. Нам карысна. Оу. А, ты яшчэ выжыў гэта. Крышталік мы забяром. Крышталік это добра. Давайте аб'яднаем іх разам. Рулетка сёння? Так, сёння будзе. Зараз, дарэчы. Дзякуй, што нагадаў. Так, перад тым, як мы крышталік уставім, вось новы крышталік зробім. Оп, аб'ядналі 3 ў 1 лепшага варыянту. Добра. У нас ёсць палепшаны лук яшчэ. Я не ведаю, як я гэта прапусціў. Добра. Давайте зараз рулетку пакруцім. Рулетка, для тых, хто не ведае, рулетка працуе як? У нас ёсць спіс гулян, на якіх мы вырашаем, во што мы гуляем на пятнічным стрыме, і гэта і ёсць сёння пятнічны стрым. Мы гуляем у Middle-earth Shadow of War, таму што яна перамагла у галасаванні, але ёсць дадатковая яшчэ рулетка, якая дазваляе на аўторак перамагчы любой гульне з пэўнай верагоднасцю. Я бяру зараз наш спіс галасавання, забіраю з яго усе нашыя... І зноў будзе Андрамед. Такое магчыма. Андрамеду, ну, хоць на гэты раз я ведаю, што там з ёй ёсць тэхнічная праблема, таму я хоць падрыхтавацца шансаў маю. Baldur's Gate першы адпраўляецца 10 000 рэгана. Ты літаральна ў апошні момант скокнула, я яе гэта ўлічваю, ты пашчасціла. Вось, але пасля гэтага моманту ўжо ўсё забраў. Зараз вам адчыняю кола гэтае. Не памятаю, як. О, дзе яно? Пікервіл. Ось гэтай халера карыстаюся. Зараз я вам пакажу. Кола мы яго яшчэ не ўпіхнулі. Ёсць. У мяне прадпрагляд нешта багае. Я спадзяюся, у вас... Так, оно выглядае нармальна у вас. Добра. Добра. Ёсць. Зараз гэта... Так, я яго дадаю пакрыху. Дадаем вагу, дадаем спіс наш. Ёсць. Гэта наш спіс. Давайте з яго выключым тое, што я не змагу падрыхтаваць на аўторак, што патрабуе альбо дадатковых дзеянняў, альбо не з'яўляецца гульнёй. Дайся малатка выключаем. Дайся Юкамаса выключаем. Don't Starve Together з Орегана выключаем. Кап на Unreal Tournament таксама. У есть стрым усё мяўкаць, блин, трэба нешта з гэтым рабіць. Як перакладаць гульню, трэба парадумаць, як яно ўвогуле канцэпт будзе гэтага стрима, таму таксама не на аўторак. Анекдот. Ой, яно ўсё яшчэ тут ёсць, ё-маё.
Так, астатніе. Падаецца ўсё. Ну, калі нешта выпадзе такое з гэтага спісу, то ну і ладно, як бы я просто пераролю. Ну, мне падаецца, я прыбраў такія ўжо ўсе. Ну, добра. Перамешваем іх, каб яшчэ больш было раптоўнасць. Мяўкаць увесь стрым, і што я з гэтым рабіць буду? У адзінку мяўкаць не весела. Весела, калі ўсе мяўкаюць. Разумееш? Дарэчы, ну, можна тэхнічна перанесці на гульню якую-небудзь, якая толькі пра катоў. Вось, напрыклад, Little Kitty Big City, як альтэрнатыва. Так, перамешваю некалькі разоў. Давайте яшчэ колер зменім. Гэта ўсяго. Дзе там было? Вось оно. Найшоў. Дзе там? Full Colors. Вось оно. Ёсць? Дайте ко мне момент. А то у меня паведамленні нешта перакрываюць усё. Выключу паведамленне. Добра. Ну, паехалі. Чым больш у гульні балаў, тым больш верагодна, што яна пераможа. Але такім чынам у нас ёсць шанец нават на самыя маленькія гульні, нават у іх ёсць шанец перамагчы. Паехалі. Рэальна Андрамеда зараз будзе? Не? Што там? Што там? Занзара, The Hidden Portal перамагае ў гэты раз. Віншую Занзара, пагуляем у яе, цудоўная гульня. Я ўжо расказваў гісторыю маю з ёй, я яшчэ раз я распавяду, давайте. Скріншотик яшчэ зраблю. О, не тое. Это не туды. Міма трапіў. Прынскрын у мяне далей. Ёсць скріншотик? Добра. Пагуляем у Занзара ў аўторак. Яе толькі не так даўно дадалі ў спіс лідараў увогуле. Давайте пераключу назад на гульню. Пакуль перад гэтым яшчэ я возьму і адзначу яе як лідара, як пераможцу. Так, гляджу спіс. Занзара, каб я правильно назву яшчэ. Вось она, Занзара, The Hidden Portal. Беру у пераможцаў, дадаю. Это у нас новый пункт. Перамагае яна з 1600. Каб вы разумелі, вось гэта самы смак таго, як я ожидаў бы, каб гэта яшчэ штука працавала, каб давала шанец самым маленькім нават гульням перамагчы. Ёсць. Адзначаю. Цудоўна. Зараз я вам спіс яшчэ лідараў аднаўлю. Давайте, можа, паглядзім трэйлер яшчэ. Я неяк не пасля рулеткі не запускаю трэйлеры звычайна. Давайте яшчэ і трэйлер паглядзім яе. Так, Занзара, трэйлер. Зараз рэклама пройдзем. Працую рандом. Рандом вось ва ўсёй магутнасці сваёй. Добра. І для вас, каб вы не пропустили ўсё. Угу. Спадзяюся, гук ёсць. Дайте кому проверю гук. Так, гук ёсць. Усё.
Не чакаў я такого пераходу ў трэйлеры, калі ж это. Для тых, хто не знаём з гульнёй, гэта чароўная гульня, якая па геймплею, у прынцыпе, па геймплейна, яна пакемоны, але калі вы пачынаеце бойку, трапляеце ў бойку паміж феямі, то бок вы забіраеце сабе калекцыю фей, падбіраеце іх, там, мацуеце іх і так далей, лечыце, зачыце за імі. І калі вы уступаеце ў бойку з феямі, гэта Quake 3, карацей. Вы херачыцеся на бойцы з заклёнамі, ну, вось на лакацыі, невялічкай мапе, на якой вы скочыце, лётаеце, падскокваеце, херачыце сваімі заклёнамі па ворагах. Заклёны гэта літаральна як ствалы і вось такое. Вельмі дзіўная камбінацыя, але пры гэтым вельмі чароўная музыка і крутая гульня, на мой погляд. Але мая гісторыя ў ёй скончылася літаральна на першай бойцы, на другой. Так. Героіня падобна на Эйприл Райан, так, вельмі падобненькая, утульная, згодна. Пераход да цікавага для хлопчыковай аўдыторыі. Мне падаецца, там дзяўчынка цікавая для хлопчыковай аўдыторыі. Цікава, колькі балаў нагаласавалі, каб ацаніць, які шанец спрацаваў? 1700 нагаласавалі. Зараз, каб мне літаральна запісанае зараз гэта. 1600, вы бачыш, 1700 гэта занадта шмат. 1600. Што у нас адбываецца? Мы будзем гуляць у аўторак. Мы крутанулі рулетку зараз, і у нас на аўторак перамагла Занзара за Hidden Portal. У аўторак будзем гуляць у яе. Яна перамагла з 1600 пунктаў. Так што, вось яно рандом. Вось гэтага я хацеў. Калі шчыра, я калі круціў рулетку, ну, я ж эксперыментаваў, калі яшчэ падрыхтоўваў. У мяне рэдка, у мяне можа на праваротаў 30-40, толькі адзін раз перамагла гульня за менш, чым там 3000 балаў. Але зноў жа, сітуацыя зараз змянілася. Зараз самыя крупныя гульні ўжо вылецелі па тыпу па 50-60 тысяч, так? Яны вылецелі з топа, і у нас зараз 30-40, і ў выніку у гульні, якія па 100, па 1000, значна вырасла верагоднасць. Вельмі высокая, ну, вельмі вялікая розніца. Колькі агулам за ўсе гульні балаў, я шчыра не ведаю. Мне трэба... Я магу гэта зрабіць, але зараз у мяне нічога не падрыхтавана для гэтага. Гэта хуценька робіцца, я проста не жадаю, каб вы сядзелі без нічога. Ну ладно, я зраблю, я зараз. Пасядзіце крыху, пачакайце. Зараз будзе. Так, донаты. Вось яны ўсе, ну, як я іх называю, donations, усе пункты каналу таксама. Ці можна, я магу неяк... Што я магу з гэтым зрабіць? Можна проста чысты запад зрабіць, калі ласка? Вось. Так, суму усіх. Як она называется? Amounts. Так, amount. Length sum. Зараз буде. Не, там потрібно... Не, по складанні буде, чим я думаю. Я зараз подумаю такі, зараз легко вам скажу. Але гэта не актуальна ўжо. Гэта па тыпу з тымі гульнямі, якія перамаглі, а каб улічыць гульні, якія перамаглі, там па складанні будзе. Карці, не, я зараз вам гэта хутка не зраблю. Так, можна замест балаў зрабіць працэнт, будзе больш зразумела. Ну, тыпу шанец, гэта ж тое ж самае. Ну, як бы, справа ў тым, што зараз я магу ў кола упіхнуць проста свае вагі, ну, то бок на кожны варыянт свая вага, і яно само плюсуе, само дзеліць. І такім чынам атрымліваецца шанец. Яна сама вылічвае яго. Гэта моя гульня. Вулчара, так, віншую. Я апошні раз на яе закідваў якраз. Ну, цудоўненька. Ну, бачыце, 1600 усяго ўжо перамагла. Так. Там, зразумела, ну, яно падлічваецца там проста з вагі саміх пунктаў ідзе. Ну, там у мяне ўсё проста, у мяне проста ёсць, накідваюцца пункты, і вось яны, як вы бачыце іх, яно трошкі ў іншым выглядзе і захавана ўсё. Ось. Потым у Твиттер напишу, ну так, трэба яшчэ даследаванне невялічкае зрабіць. 20 чалавек, чаму вы не працуеце ў пятніцу? Дык ты сама адказала на сваё пытанне.
Чаму вы не працуеце ў пятніцу? У пятніцу працаваць. Людзі, пабережыце сябе. Вы самае каштоўнае, што ёсць у вашым жыцці. Пабережыце сябе, не працуйце ў пятніцу. Так. А чо? А, вось выйшла. Ну, дзе ўсе астатнія? Вось маё пытанне. Правільныя пытанні пайшлі. Дзе ўсе астатнія? Усе павінны быць тут. Так, добраненька. Шукаем сабе яшчэ аднаго капітана. Капітаны наша цудоўны спосаб падзарабіць сабе трошкі гэтых самых досведу. Яны даюць больш за ўсё, але нават забойства оркаў, яна ўжо сам па сабе дае нам досвед. То бок, напрыклад, вось гэта, оп, трошкі досведу. Там мне паказвае на мапе вось тут дзесьці капітана. Толькі не бачу я ніякага капітана. Дзе ён? Нават са сваім рэнтгенаўскім бачаннем я не бачу капітана. Ага, 2 орка з узнагародамі. Так, давайте-ка сабе вылучым. Я зараз паспрабую знайсці кропку, дзе я магу напасці вось на таго... А, ну хаця бы давайте на гэта маленькае. Узнагароды гэта круто. Ну? Вось так яны дакладны калер не заўважаць. І ты мінус. Далёка не уйдешь. Так, это просто у нас монетки, не той, каб карысная узнагарода. Не, яна важная, але не настолькі. Я разлічваў сабе на нейкія крышталікі, напрыклад. Крышталікі бонусы хоць даюць. 1 орк, 1 досведу, 100 оркаў, сотка. Ну, там формула такая сабе, але, зноў жа, у нас зараз любы досвед, ён карысны. У нас 4-й ўзровень. Мы зараз спрабуем капітанаў забіваць, якія 7-го ўзроўня. Нагадваю, зараз мы паставілі максімальную складанасць у гульне. Вышэй яе ёсць толькі яшчэ адна складанасць, але там нам даюць бонусы яшчэ. То бок оркі становяцца ўжо несправядлівымі настолькі, што там нам даюць бонусаў, каб мы маглі на неяк хоць неяк там выжываць. Вельмі своеасаблівы геймплей. Так. Добра. Опа. А вось і капітан, якого мы шукалі. Гэта той же самы асасін, не? А, глядзіце, гэта чэл Мокзе асасін, якога мы забілі, але ён гэта перажыў. Гэта той, які па сюжэтцы быў. І зараз ён 19-й ўзровень. На нас напаў той чэл, якога мы забілі. Толькі ён перажыў яе, ну, сваю смерць. Бачыце, я па яму трапіць нават не магу. Добра, што шмат оркаў няма навокал. Ой, блин, што ты робіш? Атакуй. Ну, ён асасін, ён схаваўся ад нашага пошуку вось гэтага і напаў на нас нечакана. Злавіў момант, калі напасці, і напаў. Ён адзначаны ў гэтай тэрыторыі, тут у гэтай тэрыторыі... Оу. На гэтай складанасці не... А, ён не пакідае нам ніякіх шансаў. Усё. Ён перажыў нашу атаку, выжыў, дабіў нас і забіў нас. І зараз яшчэ і вырасце ў рангах. Ён жа асасін. Ну, 31 ўзровень, разумееце? 31, я 3. Нам зараз гэтага асасіна трэба баяцца, блин. Бачыце, гэтыя двое оркі сустрэці ў бойцы. І... Адзін з іх перамог другога. Ну, іншага. Маку the Hunter, які нас таксама забіў. Ён у сваім паляванні на жывёл таксама перамог і атрымаў у нас дадатковы ўзровень. Вітаю, дзед Максім, вітаю усіх рэйдераў. Вітаю ў чаце. Мы гуляем у Middle-earth Shadow of War. Мы зараз... Нас забілі, мы зараз гуляем на максімальнай складанасці.
І нас забіваюць. Оркі становяцца ўсё мацней, нашыя праблемы ўсё пакуты ўсё падвышаюцца. Настолькі, што літаральна гэта гульня по тыпу Assassin's Creed, але нешта ў нас атрымаўся рэверсіўны Assassin's Creed. Это на нас напаў зараз асасін і забіў. Can defeat Sauron. Халера. Poured myself into that ring. We need Ну, давайте збіраць інфармацыю о капітанах далей. Паспрабуем знайсці слабасць. О! Бачыце? Зараз паглядзіце, які допыт будзе. Мы з хмарачоса нахрен приземліліся йому на галаву і інфармацію забіраем. Так, які капітан нам больш за ўсё падабаецца? Пра якога мы нічога не ведаем. Так. Маку. Про Маку мы нічога не ведаем. Дзе гэта асасін? Вось ты, Мог. А, мы пра яго ўжо ведаем. Гэта вось наш забойца. Добра. Марадзёр Дестроер. Вось гэты Маку эпічны. Пра яго мы ведаем? Не ведаем. Давайте пра яго даведаемся. А то ён расце ўжо ў рангах. Ён баіцца антруты, баіцца мух. І у яго слабая галава. Калі яму ў лабу страляць, ён наслабівае. По-моему, па яму працуюць дальнабойныя атакі, экзекуцыі і агонь. Вітаю, дзед Максим. Вітаначкі. Упс. Добра. Па сюжэце пакуль не ідзем? Таму што, мне падаецца, О, блин, Вы можете адчапіцца, калі ласка, а? Я ж вас не заб'ю. Зараз мы яшчэ нейкага орка ўзмацнім. А ё-моё, гулі мелкія. Мерзотныя пачвары. Ау, ау! Орки! Усё, збегаем. Нахрен. Бачце наше здароўе. Бежим. Трэба знайсці орка, якога можна дапытаць і яшчэ здароўе сабе атрымаць. А я магу фаст-трэвелам неяк скарыстацца, каб сабе здароўе атрымаць, а? Бо нешта мне балюча, мне не падабаецца. А, вось, перасоўванне на хуткія на пункты. На хуткія пункты, гэтыя фаст-трэвелы, мы атрымліваем сабе здароўе поўнае. Добра. Можа тут капітан ёй які? Альбо хаця бы веды нейкія. Ніводна... О, капітан. Нейкі. Мы не ведаем яго, ніякай інфармацыі на яго няма. У яго даволі шмат моцных трэйтаў. Іх да халеры. Ну, просто колькасць вялікая. Так. Брат нейкага... Лаяльны брат невядомага капітану. То бок у яго ёсць яшчэ адзін орк, з якім ён не будзе ніколі змагацца і будзе дапамагаць яму яшчэ. С телефона не працуюць некаторыя каманды. Што ты маеш на увазе? Па тыпу забаніць усіх? Я не ведаю. Так, давайте сабе. Зноў жа, капітана гэта добра, але забіваць капітана, пра якога мы не ведаем, не халера, гэта не такое. Я не збіраюсь сваім жыццём рызыкаваць. Давайте перасунемся на іншую кропку. Новы аванпост. А дзе там кропка гэтая? А, вось она тут. Ладно, давайте на яе. Там просто пазіцыя такая ўжо зусім незручная. Я бачу зелёненькага на мапе. Ён там зверху стаіць, бачце? Я магу адсюль да яго дацягнуцца? Ага, я толькі да тых дацягнусь. Тады, давайте вось на той дом. Оп. Ён разгарнуўся якраз ад нас. Так, добра, добываем інфармацыю далей. Давайте... Ну, нам, в прынцыпе, інфармацыя на ўсіх патрэбна. Кун the Torch. Вось гэты чэл, якога мы сустрэлі, слабасці ў яго. Экзекуцыі яго пужаюць. Слабы да стэлса і ад жывёл. Ад экзекуцыі атрымлівае пашкоджанні, ад атруты высокія пашкоджанні і ад дальнабойных атак. Каманда, ідзіце працаваць у неца. Дык, блін, яна працуе.
А, ты ў сэнсе, так гэта ж не так працуе. Ты калі проста пішаш у чат, ідзіце працаваць туніянцы, яны не пойдуць працаваць. Гэта не, гэта не ў тэлефоне праблема. Так, орки тут собраліся, блин. Нейкі капітаны, можа, паблізу, не? Ну, уже збіраю просто інфармацыю пакуль. Ну, я неяк не бачу для сябе ўдалых цэляў. О, блин, заўважылі. Як я так не... Чаму ён мяне не заўважыў? У мяне одно пытанне. Вось іншы чел нейкі заўважыў. І мяне нават шукае зараз. А, ё-моё. Нас заўважылі? Вось той там шукае нас. А можешь тут застаться, коляска? Дякую. Да блин! Яны по краху заўважаюць, а по краху наверх лезуць. Вы можете спыніцца, коляска? Я тут даследаванне спрабую правесці. О, там хлопец есть з ведамі. Чакайце, а дзе ён? А, дарэчы, веды можна здабываць не толькі з оркаў. Веды можна здабываць проста як веды. Па тыпу са стала гэтага. Оп. Не абавязкова кагосьці дзеля гэтага забіваць. Давайте... Давайте таго, якога яшчэ не бачылі. Вось гэта, напрыклад. Такра памёрлы. Окей. Што ў яго са слабасцяў? Ёсць нешта, што імгненна... Ага! Карцей, смярцельныя слабасці яго. Яго любая пачвара можа забіць. Ну, любая жывёлка. Давайте яго возьмем сабе як цэль і за ім пойдзем паляваць. Ён далёка? Дзе ён там? Вось тут. Fast travel? Вось он тут. Недалёка. Калі мы знойдзем дзесьці проста паблізу клетку, то мы можам яго проста тым, што выпусцім жывёлку, мы яго і заб'ем. Так. Там яшчэ оркі ходзяць. Нам придется обойти того капитана в любом выпадку. Упс, один орк зауважил. Шукає нас. Зброя, кидалська зброя. Блін, не зброя. Я шукаю собі на поліпшення. Той же кінжальчик поліпшить, каб активніше, легче було забивати, асасініть. Було б цудовно. А за кого я тут гуляю? Я гуляю за Таліана, одного з гондарських рейнджерів, який помер у початку яшчэ першай частцы. Оп. Опа, десь жывёлка нейкая. Вырвалася. Так, давайте-ка, давай я знайду себе нейкое бяспечнае месца, дзе я могу патлумачыць усё. За лор. Чаму там стаять так дзіўна? А, зразумеў, гэты капітан, які нам патрэбны, ён зараз недаступны. Ён зараз толькі на місіі. Зараз усё патлумачу, толькі забяруся на гэту вежу. Ось так. Цудоўна, магу тут пасядзець і распавесці. Чалавек нейкі са звышдольнасцем. Дык вось, наш галоўны герой памёр яшчэ ў пачатку папярэдняй часы. У момант, калі яго гаўруснікі Саурона забівалі, з ім нейкім чынам звязаўся дух старажытнага эльфа, Келебрымбара, вельмі магутнага эльфа, які зрабіў усе пярсцёнкі ў гэтым сусвеце. Ну, я гэтыя пярсцёнкі сілы, так? Пра якіх увогуле, ў прынцыпе, удар пярсцёнкаў, як бы пра гэта. Вось. Ён іх і зрабіў, і праз нейкі пэўны час, прайшло, пэўна, нейкая колькасць гадоў, наш галоўны герой ажывае, ужо пасля таго, як ён памёр, аб'яднаўся з гэтым духам і вярнуўся з міра памёрлых. Так, гэта хто у нас там? Окей, там разборкі свае.
Я сподіваюся, він не сюди до мене йде. Ні, не до мене. У виніку, ми якби, бачиш, я можу переходити у світ духов. І у мене бачно, як виглядає Келебримбор. Ось, ми якби дві душі у одному тілі. І твоє тіло померло. Ось, ми зараз помстим оркам, і гэта ўжо другая частка, якая працягвае гэтую гісторыю. Тут ёсць сістэма Немезіда. Мы зараз увогуле не сюжэткай займаемся, а гуляемся з гэтай сістэмай. Два орка запланавалі... Один орк плануе забіць іншага орка. Мы зараз паназіраем за гэтай экзекуцыяй. Вось. Такра the Dead, на якога мы збіраемся забіць. Гарлу the Shiver збіраецца забіць Такру the... Гарлу the Shiver, гэта злева, вось гэты хлопец. Асасін. Да рэчы, давайте дэталі пра яго даведаемся. Блин, ён слабы да стэлса. У ідэале нам выпусціць тут нейкую пачварку і забіць яго. Ну, забіць аднаго і стварыць перапалох і забіць абодвух. Паглядзім, ці атрымаецца, можа атрымаецца вельмі дрэнна, можа проста збяжыў. Дык вось, оркі яшчэ паміж сабой змагаюцца. Мы спрабуем зараз падлезці такім чынам, каб, ну, пакуль яны паміж сабой тут разбіраюцца, яшчэ і ў свой бон, ну, пазбіваць іх. Гэта не сюжэтная падзея, абсалютна не сюжэтная. З абсалютна не сюжэтнымі персанажамі, якія аўтаматычна згенераваныя гульнёй. I reckon some of you boys might enjoy seeing your commander killed. Unfortunately, I'm gonna do you in before I get to him. Вось, ён збіраецца забойства зрабіць. Ці ёсць тут жывёлкі? Няма жывёлак. Праблема. Ну, блин, тады прыйдзецца урывацца. Гэты чел так проста дальнабойнай атакі не памрэ, так? Ён адступае, добра. Ага, я вызваліў... Ён карцей... Чаму ён адбег? Чаму ён збег? Чаму гэта залічыла як місію? Гэта вельмі дзіўная зараз халера адбылася. Па ідэі ён па тыпу... можа я занадта далёка стаяў. Лічыцца, што так разбег. Ну, я неяк паўплываў на гэту падзею, што Такра ў выніку не памёр, як я за яго забіваць пайшоў увогуле. Ён не памёр, а наадварот збег і атрымаў узроўні. Можа, я проста стварыў перапалох і не дабіў яго. І зноў жа, я далёка занадта стаяў. Але падзея не скончылася. Бачыце, падзея сама, вынік ёсць. І Такру толькі што забілі. Я гэты Гарл атрымаў сабе адзін узровень за тое, што орка іншага забіў. Зараз у нас іншая праблема, зараз нам з ім змагацца. І цэлай аравай яго сяброў. Адзіна там браня ляжыць. З Такры выпала браня. Нам яна патрэбна. Давайте с фільскай ярасцю паспрабуем. Оп. На жаль, здароўя у нас просто капзда, як мало. Вельмі неудалый пачатак. Абароны ад смерці у нас і ніякай няма. І гэты звычайны орк зараз стане афіцэрам. Ён зараз абірае сабе імёны. Аркслеер будзе. Звычайны гоблін, гэты орк, стаў на месца, вольнае месца капітанаў. Праапрануўся і стаў нашым... Ага. Гарл атрымаў сабе яшчэ ўзроўні, гэта які ўдзельнічаў у забойстве. І яшчэ прасоўваецца час наперад. Пакуль мы мёртвыя, час ідзе. Трэба забраць зброю, дарэчы. Так, мёртвы там застаўся ляжаць, і зброя павінна быць на месцы. Усё яшчэ, калі я правильна памятаю, як гэта гульня працуе. Упс. Спалимся зараз. Ладно, хрен с вами. Спалимся да спалимся. Зброя есть? Есть. Забираем. Нумінорская броня. З першага ўзроўня вось сабе. Дадаткова 18 здароўя. Ідэальна. Збягаем адсюль нахрен.
Вітаю, орки, ви бачите. Не буду вам перешкоджать. Ускорение эльфийское. Я ще й кришталик бачу там. Десь. Наглеем зусім. Позабираем еще и зваливаем отсюда. Буде приколдесно, коли я зараз просто помру от того, як я ношуся тут. Так, ёсть. Ну хоть трошки мені як-ніяк. До речі, броня неблаго виглядає. Нумінорська броня, плащик зелененький уже. Меч, до речі. Там, по-моєму, ён нават зяє нешта час з часу. Такі собі сонік. Ну, ён хварэў трошки. Добра. А давайте яшчэ. У нас што па часе? О, блин, я засядзеўся. Ужо больш за 3 гадзіны сядзім. Давайте я буду перадаваць вас далей. Сёння пятніца. Я жадаю, каб у вас дзень працоўны хутка скончыўся. У каго працоўны дзень? У каго? Хто лайдачыць? Працягвайце лайдачыць. Цудоўна. Працягвайце. Адпачывайце. Вось. На гэтым я вас буду пакідаць. Паглядзім, хто у нас чым займаецца. А ўсе гондарцы так добра скочаць па сценах. Толькі мёртвыя. Гульня файная. Я папярэджваю. Я ўжо расказваў гэта. Я прайшоў яе на 100%. Яна мне вельмі падабаецца, але ў яе ёсць адна праблема. Гэта апошняя часть сюжэткі. Вам не абавязкова яе прайсці. Там ёсць сюжэтны паварот у канцы круты даволі. Калі вы не здагадаліся, да чаго ўсё ідзе ў гэтай гісторыі, то, ну, у сярэдзіне гульні, то вы, в прынцыпе, будзеце вельмі здзіўлены. Калі здагадаліся ўжо, то вам, в прынцыпе, не толькі шмат чаго лавіць ёсць у апошняй частцы гэтай гульні. Апошняя частка гульні даволі рэпетатыўная ў сэнсе таго, што вы павінны захопліваць замкі, асады рабіць, а потым абараняцца ад асад. Вы просто займаецеся менеджментам арміі і выконваеце адно і тое ж проста вельмі шмат разоў у радок. Калі б яны гэта разбавілі з часам, па тыпу вам не патрэбна было так шмат разоў гэта рабіць падрад, то гэта было б прасцей. А так? Мы ведаем сюжэт свету далей, але вы не ведаеце падзеі канкрэтна гэтага героя. Куды Таліан падзенецца. Вось. І гэта круто. Мне падабаецца, як скончваецца гульня. Круты мув. Усё да гэтага шло пакрыху. У мяне былі здагадкі яшчэ ў першай частцы, але тут літаральна ўсё складваецца разам. Даволі весела. Першую частку гуляць не абавязкова, вы можете адразу пачаць з другой. Я ўжо распавёў вам асноўную як бы завязку сюжэта, і другая частка не спасылаецца на першую амаль, ну, толькі ў першыя па тыпу 20 хвілін, 30 хвілін гульні. Потым яна забывае пра існаванне першай частцы, яна становіцца амаль неважнай. Вось, таму што там не так шмат сюжэтаў. Вось. Ну, добренька. Давайте глядзім, хто у нас чым займаецца. Я зараз пагляджу на твічы. Твіч. На твічы у нас зараз. А нікога няма. Ось такая справа. Добра тады. Я жадаю вам добрага дня. Пабачымся. І добрых выходных. У панядзелак, хутчэй за ўсё, я яшчэ не ведаю, што будзем гуляць у панядзелак. Усё. Бывайце.